Такс. Трансляция повинна была запуститься. Так, хто паспеў долучыцца, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Ці няма якіх-небудзь лагаў. Павінен зараз пачаць выводзіцца чат, па ідэе. Вось. А я пакуль што параскідваю спасылку. Пачалі. Такс. Discord. Такс. Спасылка. Пачынаем стрым. Так, Discord ёсць. Трэба укладкі лішнія пазачыняць. Такс. На X. Пачынаем стрым. Такс, ну здаецца, паўсюль параскідваў. Паўсюль параскідваў. Чат яшчэ выведу сабе. Я хочу моцна не думаць. Ты маеш на ўвазе, што ты хочаш моцна не думаць, ці ты моцна хочаш не думаць. Гэта дзве вялікія розніцы. Але думаць на маіх стрымах прыходзіцца заўсёды. У мяне контент інтэлектуальны. Таму некаторыя людзі не знают, как даже сказать, описываючы мою творчасць. Не думаю, но гэта правильно. Гэта ты правильно. Такс, 5 чалавек. Я думаю, можем пачынаць. Такс, вебка. Вось так, пакуль што. Не ведаю, уключаць святло ўжо цяпер, каб потым не ўставаць 2 разы. Ведаеце, я, напэўна, уключу. Такс. Магчыма, так будзе лепей. І не прыйдзецца потым уставаць, уключаць яго зноў. Хэштег без палітыкі, так. Вітаю з 50 гоямі на канале. Так. Вітаю. Вітаю, гэта па-украінску віншую. Типу, поздравляю. Таму што вітаю ў беларускай мове выкарыстоўваецца ў значэнне, ну, прывітання. Як і ў польскай. А вось, каб хтосьці вітаў менавіта з 500 гоямі, ці ты маеш на ўвазе, што ты вітаешся з 500 гоямі. Гэты стрым атрымае 40к лайкаў. Ну, я спадзяюся. Тапаем падабайкі, як на стрымах Дарашэнкі. Я, канешне, не валодаю такім цудоўным салаўіным голасам, але, ну, затое паглядзіце, якія прыгажунец і якія цікавыя думкі выказваю, арыгінальныя, непаўторныя, вельмі, так бы мовіць, вельмі маргінальныя. Так, вельмі я эджы стрімер. Вось заўсёды выказваю вострыя і цынічныя канцэпцыі. Я недавно проконсультаваўся со сваім YouTube АІ асістэнтам, і ён сказаў, што я магу пужаць романтыкаў і людзей, якія чакаюць такога прытрымліваючыся
прытрымліваючыгася, правильно, карацей, контенту, які прытрымліваецца простай лініі партыі. Я их пужаю своими контроверсійнымі спічамі, і яны ліваюць. Я спытаў просто у асістэнта, хто найчасцей лівае з маіх стрымоў, з майго каналу, і ён сказаў, што гэта рандомныя людзі, якія прыходзяць слухаць пра палітыку, прычым у такім ключы, тыпу, эгэгэй, блядь, давайте пераможам на наступны дзень, а я тут сяджу, падціраю, кажу, не, ніхуя. Вось ведаеце, я такі блэкпіл у дачыненні да палітычнага жыцця беларусаў, і я праз гэта губляю шмат аўдыторыі, але я лічу, што гэта плюс, гэта неверагодны плюс. Вось паглядзіце на людзей, якія пастаянна абслугоўваюць гэтую самую палітычную, так назовем яе, аўдыторыю, якая прыходзіць глядзець выключна на якія-небудзь навіны, якія тыя ж самыя можна будзе паглядзець на любым іншым канале. Яны прыходзяць з пачуцця нейкай незадаволенасці, ім насраць на творцу, ім насраць на контент, ім просто хочацца круціць у галаве нейкую палітычную гумку. І я вельмі спачуваю людзям, якія сядзяць з такой аўдыторыяй на стрымах, таму што ў любы момант гэтая аўдыторыя будзе гатовая іх кінуць. Яна нелеяльная, вельмі нелеяльная, асабліва калі мы кажам пра аўдыторыю бумераў. Вось бумеры гэта найгоршая аўдыторыя ў прынцыпе, якая толькі можа быць. Яны прыходзяць і заўсёды, з майго асабістага досведу, яны прыходзяць і заўсёды пачынаюць размову з прэтэнзіяй, блядь, з прэтэнзіяй да цябе, што ты не агучваеш літаральна іхнія думкі. Вось яны прывыклі глядзець контент, які літаральна просто пераказвае ім іхнія думкі, яны такім чынам коўпяць свой, блядь, узрост, свой крызіс пярдунства, што ім 50 год зрабілася, а яны нікчэмы. Вось яны хочуць слухаць просто палітычны контент, які пацвярджае іхняе меркаванне. І калі гэты самы контент не пацвярджае іхняе меркаванне, адбываецца падрыў пукана, десяткі паведамленняў у чаце на расейскай мове, а потым адпіска. Вось недаўна падобны выпадак адбыўся ў нас і на папярэднім стрыме. Гэта заўсёды забаўна назіраць. Так, цей стрім отримає 1488 лайків. Пруська комедія. Фільм такі був, здається, перший польський фільм нямы, які захаваўся да сённяшняга дня выключна там у такім фрагментарным выглядзе, называўся, здаецца, «Пруска культура», пра акупацыю, вось, уласна кажучы, прускай імперыяй Польшчы ў 19 стагоддзі. Там, здаецца, фільм на 10 на 15 хвілінаў. Ты можаш пужаць лінгвістаў. Лінгвістаў? Чаму? Таму што я цураюся слова льга і ільга. Гэта ты маеш на ўвазе? Спадзяюся, што так. А так-то лінгвісты... Лінгвіст гэта ж тое ж самае, што язычнік, правільна? Языкасты. Значыць, я павінен яму падабацца. Язык падвешаны, плюс я язычнік. А што яшчэ лінгвісту трэба ад контенту? Вось. Давайте пачнем, мабыць, сёння... Вы там пакуль пішыце каментары свае ахуительныя, але мы пачнем сёння, думаю, зноў ж такі з анонсаў некаторых зменаў на канале. Ну, па-першае, віншую вас і сябе ў тым ліку з лічбай у 500 падпісчыкаў на Ютубе. Мы гэта нарэшце зрабілі, мы дасягнулі гэтай лічбы. Было гэта, ну, не сказаць, што зусім няпроста, таму што у рэшце рэшт я не займаюся прафесійна нават стрымінгам, гэта проста маё хобі. І вось так, на ўзроўні хобі я дайшоў да гэтых 500 падпісчыкаў.
Ну, фактычна за 1,5 гады. Вось я пачаў стрыміць у кастрычніку, у канцы кастрычніка 24-го году, і за 1,5 гады набіў сабе 500. Спадзяюся, што у бліжэйшыя 1,5 гады удасся яшчэ як мінімум 500 набіць сабе, назбіраць аўдыторыі, каб была 1000. А 1000 подписчикаў гэта ўжо гучыць салідна, таму што вось ведаеце, што самае прынізлівае ў тым, каб мець менш за 1000 подписчикаў. Ты бачыш іх дакладную лічбу. То бок вось я канкрэтна зараз бачу, вось я заходжу на свой канал, і я бачу, што ў мяне 508 подписчикаў. І гэтая лічба, яна западае ў памяць. Яна западае ў памяць, і ты памятаеш, што ў цябе 508 подписчикаў. Адпаведна, ты будзеш заўважаць кожнага наступнага ебаната, які падпішацца на твой канал. Кожнага міліпіздрышніка, блядь, кожнага гэтага дробнага чалавечка, які падпішацца на твой ахуительны маргінезны канал. Ты будзеш заўважаць і трасціся, просто трасціся, думаць, блядь, а што калі ён адпішацца? У мяне тады будзе не 509 подписчикаў, а 508. І гэта пастаянна перад вачыма ў цябе маячыць і перад вачыма ўсіх. І людзі нават, ну, у мяне такое прынамсі ўражанне ёсць, што людзі менш ахвотна падпісваюцца на каналы, калі яны літаральна бачаць, што яны падпісаліся, тыкнулі на кнопку і подпіска вырасла на 1. Яны такія, блядь, ебать я ахуенны, ебать я важны для гэтага каналу, пайду я адпішуся ў пізду. Таму што, ну, блядь, а хулі ён не пераказвае літаральна мае палітычнае меркаванне, мае палітычныя погляды. Сука, блядь. Пайду яму насалю, адпішуся, а для яго гэта будзе вялікая параза. -1 подписчик, і ён гэта яшчэ і заўважыць. І гэта сапраўды так, сапраўды я заўважаю, ну, амаль што кожную адпіску. Не толькі таму, што я заходжу ў YouTube студыю, каб прасачыць статыстыкі, але і ў тым ліку таму, што, блядь, просто на канал заходзіш, і там гэтая лічба вісіць. Вось. І калі ты дасягаеш 1000 подписчикаў, там перастае пісацца ў дакладнасці да 1 падпісюна. Там, здаецца, акругляецца до 10. То бок, гэта ўжо такі ўзровень, калі ты можаш раскідвацца сваёй уласнай аўдыторыяй, не трасціся, баніць сваіх донатараў. Хаця мне гэта ніколі не перашкаджала, я і так іх баніў. Абсіраў там, казаў, што яны підарасы і хуесосы, што яны левакі, блядь, што яны дурачкі. Але так ці іначай выбару-то ў іх няма, яны ўсё роўна будуць працягваць глядзець мой контент, таму што я адзіны беларускі стрымер на ўсім Ютубе. Вось. Але дзякуй насамрэч, калі сур'ёзна, дзякуй усім, хто падпісваўся, хто сачыў за маёй дзейнасцю ўвесь гэты час, хто данаціў, асабліва вам вялікі дзякуй. І аўдыторыя гэта тое, што робіць наш канал, гэта тое, што вызначае ягоную павестку, гэта тое, што складае субстрат просто вось гэтую, просто гэтае цела каналу. Без аўдыторыі стрым гэта просто пяленне ў экран. Гэта відэа, гэта вось трансляцыя, у якой няма на што абаперціся. Вы маглі заўважыць, што калі у чаце, напрыклад, ёсць мала паведамленняў ці абсалютна няма ніякіх відосаў у чэргах, стрымы атрымліваюцца нуднаватыя. І у значнай ступені гэта выкліканае тым менавіта, што няма на што абаперціся. Аўдыторыя гэта такія кастылі, на якія вось гэты малады стрымер з пераломленым пазваночнікам можа абаперціся, каб усё ж такі урэшце рэшту стаць на ногі і пайсці далёкай дарогай да новай Беларусі будучыні, да светлай будучыні, у тым ліку свайго каналу. Таму я насамрэч удзячны сваёй аўдыторыі, што яна працягвае сачыць за маёй дзейнасцю, што яна працягвае мяне падтрымліваць, застаецца на канале. Вось зноў ж такі той же самы АІ асістэнт мне кажа, што за апошні час
у мяне павялічыўся кор аўдыторыі, якая у вялікай колькасці спажывае контент, якая глядзіць стрымы некалькімі гадзінамі вось на аднаго чалавека, і гэта сапраўды тое, што і важна у такога роду контенце, асабліва на беларускай мове. Сфармаванне кор аўдыторыі, гэтага проста ядра, вакол якога можа там перыядычна прылеплівацца нейкая аўдыторыя, адыходзіць, тая самая ратацыя. Ось. Але ратацыя ў ядры аўдыторыі для беларускамоўнага стрымера гэта катастрофа. Таму што проста няма столькі беларусаў, якім быў бы цікавы мой контент, каб адбывалася пастаянная ратацыя на ўзроўні коравай аўдыторыі данатараў, коравай аўдыторыі людзей, якая рэгулярна глядзіць мае стрымы. Таму гэтай частцы маёй аўдыторыі я удзячны асабліва і спадзяюся, што далей яна будзе толькі нарастаць. Такс. І яшчэ наконт навінаў каналу. Я трошачкі мадэрнізаваў нашыя спісы з відосамі. Вось вы можаце перайсці па спасылцы у апісанні на Google Docs і знойдзеце там, што я нарэшце прывёў у нейкі больш-менш прыглядны выгляд нашыя чэргі. Яны цяпер ідуць адным слупом. Адразу бачна, якія відосы мы глядзім у першую чаргу. Ну, у сэнсе, у рамках якіх чэргаў мы маем вышэйшы прыярытэт. То бок адразу бачна, напрыклад, што мы глядзім другую чаргу спачатку, а потым першую, потым нулявую, калі да яе ў прынцыпе даходзім. Бо, зноў ж такі, не ўсе знаёмыя з такім фарматам стрымоў, калі ёсць чэргі. Некаторым можа інтуіцыйна падавацца, што найвышэйшым прыярытэтам валодае першая чарга, а гэта не так. Чым вышэй чарга, тым большы прыярытэт. І зараз гэта выглядае досыць зграбна. Гэта цяпер у адзін слупок ідзе, а побач ёсць рахункі маіх данатараў. Там, здаецца, на Патрыёне трэба падпісацца на ўзроўні, прынамсі, беларускі бітарт. Так, здаецца, называецца перадапошні ўзровень падпіскі, там $8 у месяц, каб гэтыя грошы за падпіску пачалі пераводзіцца на ваш асабісты рахунак. Я не ведаю, я магу вам гэта вывесці, калі лянотна глядзець самім. Чаму б і не вывесці? Вось так гэта выглядае. Злева відосы. І справа у нас рахункі і банкі. Я дадаў два новыя банкі. Я думаю, большасць з вас памятае пра банк Пазняка, на якім ляжыць $6 /еўра. І гэта банк у нас досыць стары ўжо. Ён існуе з лета, мабыць і раней 25-го году. І гэта банк, на які можна проста любы відос Пазняка закінуць. Я стварыў два новыя банкі. Першы з іх выдаецца мне відавочным, такім інтуіцыйным. Гэта банк біялогіі. Ён працуе дакладна так жа, як банк Пазняка. Толькі туды можна закідваць грошы на тое, каб хтосьці пазней мог замовіць любы відос, які так ці іначай тычыцца біялогіі. Я сам нейрабіёлог, яшчэ не паўнавартасны, канешне, але праз некалькі месяцаў у мяне ўжо будзе бакалаўрыят, і я думаю, я ўжо знаходжуся ў стане каментаваць такога роду контент, калі гэта камусьці будзе цікава. Таму што адрозненне там ад якіх-небудзь абмеркаванняў ліцвіністаў, усялякіх рэлігіяў, палітычных пытанняў у аспекце біялогіі я прынамсі маю нейкую экспертызу. Гэта што тычыцца банку біялогіі. А яшчэ я стварыў банк відэа, які я сам бы паглядзеў. То бок, мне здаецца, гэты банк мог бы вырашыць праблему, якую я неаднаразова чуў ад сваёй аўдыторыі, што людзі проста не ведаюць, што замовіць.
людзі не ведаюць, што было б цікава паглядзець на стрыме. То бок, умоўна кажучы, ім не шкада грошай, але у іх просто няма канкрэтнай нейкай ідэі. Або яны, скажем, не хочуць замаўляць расейскамоўны контент ці які-небудзь яшчэ контент, у іх шоры стаяць, і яны просто не разумеюць, яны не бачаць велізарнай колькасці цікавых відосаў на Ютубе, якія можна паглядзець, якія можна потым будзе на хайлайты нарэзаць, і просто, не ведаю. Так ці іначай замыльваецца вока, магчыма, у людзей. Магчыма, яны думаюць, што тое ці іншае відэа не будзе пасаваць да фармату. Хуй ведае, у людзей паступова просто іссякае гэтая крэатыўнасць. Яны, напрыклад, перастаюць бачыць якіх-небудзь цікавых беларускіх контент-мейкераў і думаюць, што відосы скончыліся. Больш няма чаго замаўляць. Таму я прыдумаў гэты банк відосаў, якія я паглядзеў бы сам. Гэта працаваць будзе так, што людзі могуць проста закідваць грошы, калі яны хочуць мяне падтрымаць, але разам з тым хочуць, каб я штосьці глядзеў на стрыме, а не проста піздзеў, які хочуць больш разнастайнага контенту. Яны могуць закінуць грошы на гэты банк, і я просто пастаўлю відос які-небудзь з тых, які я захоўваю сабе углядзець пазней на Ютубе. Я просто ставлю любы відос, які лічу цікавым, які лічу было б цікава абмеркаваць на стрыме. І тут, так бы мовіць, вы замаўляеце кота ў мяшку, як гэта называецца. То бок вы не ведаеце загадзя, што гэта будуць за відэа, вы, груба кажучы, аддаеце мне выбар відэа. То бок вы плоціце мне за тое, каб я глядзеў відэа, просто ты, які мне было б цікава паглядзець па-за стрымом. Я неаднаразова сутыкаўся з такой праблемай таксама і ў сябе, што я бы паглядзеў які-небудзь відос на стрыме, скажем, вось інтэрв'ю Вайтрекса у Дудзя. Я б з задавальненнем паглядзеў яго, я яго не глядзеў па-за стрымом, і я, хутчэй за ўсё, яго і не пагляджу, таму што я ўсё чакаю, калі мне яго замовіць, і хутчэй за ўсё гэтага не адбудзецца, таму што яно ідзе, некалькі гадзінаў. Гэта прыйшлося б донатарам скідвацца. І я вырашыў, што такія відосы сутыкаюцца яны перыядычна. Гэта не толькі інтэрв'ю Вайтрекса, гэта велізарная колькасць усялякіх відосаў з расейскамоўнага Ютубу, з польскамоўнага Ютубу, з беларускамоўнага Ютубу, нават з ангельскамоўнага, пра якія даведваюся я, а мае гледачы, не ведаю, жывуць у сваім свеце і не хочуць на іх данаціць. Таму банк гэты, ён выкліканы вырашыць менавіта такую праблемку. Вось гэта што тычыцца навінаў каналу. Спадзяюся, ўсё было ясна. Так, давайте пачытаем чат. Давайте почитаем чат. Так, ты можеш, так, это я читав. Пруська комедія. Це коли ти пруський аристократ-гусар Кірасир Драгун в 1969-м, і всі твої друзі, такі ж і ви в городі йдете створювати німецьку державу, і от в ході воїн вона постає, але всі ви мертві. Гучить як сюжет песні Дорошенки «Зноў куя», щиро кажучи. Маргинес, привет, не хочешь к Петрушкину в гости? Напиши ему в личку. А кто таки Петрушкин? Я не ведаю, кто таки Петрушкин. Ти можеш гроші виводити вже з Ютубу. Ось, глядите, 500 подписчиков дае магчымасць ствараць платныя подписки. Адзіная праблема з гэтым заключаецца ў тым, што ў мяне няма асабліва ніякага эксклюзіўнага контенту, відэаконтенту. Я не раблю хайлайты больш. Я не бачу сэнсу. Я калі рабіў хайлайты на YouTube, у мяне праглядаў атрымлівалася менш,
чым са стрымоў. Вось найлепшы прыклад гэта стрым з верталётам, які сам набраў там каля 1200, здаецца, праглядаў, сам стрым. А хайлайт са стрыму набраў 400 праглядаў. А я зрабіў там нарэзаў усё, я тайм-коды падрыхтаваў, блядь, то бок сапраўды падрыхтаваў нармальны відос для шырокай публікі, якой нецікава можа глядзець цэлы хайлайт, і яна можа проста натыкаць, блядь, паглядзець фрагменты. Ніхуя, все роўна паглядзела гэта менш чалавек. Таму я паслаў гэта ўсё нахуй і ў пізду і вырашыў проста стрыміць. Хайлайтамі хай займаюцца людзі, хай займаюцца хайлайтары. Пакіньце хайлайты хайлайтарам, так бы мовіць. І я, адпаведна, не ведаю, ну, я мог бы, канешне, праводзіць якія-небудзь эксклюзіўныя трансляцыі для падпісчыкаў на Ютубе. Так, з 500 падпісчыкаў пачынаецца магчымасць падпісвацца платна на канал. Мне толькі трэба заяўку яшчэ падаць, я гэтага не зрабіў, таму вы пакуль што не можаце падпісацца платна. Але я і не бачу пакуль што сэнсу для вас падпісвацца платна. Разумееце, то бок калі падпішацца адзін чалавек, што з'яўляецца найбольш верагодным сцэнаром, я ж не буду стрыміць, блядь, для аднаго чалавека. Я магу тады проста, не ведаю, патэлефанаваць яму з такім жа поспехам. Таму не ведаю, я пакуль што не разабраўся, як бы гэта можна было рэалізаваць. Вось, а грошай у мяне і так ніякіх не было на Ютубе. Манетызацыя відосаў пачынаецца з 1000 падпісчыкаў. Я з Ютубу атрымаў 0, блядь, за ўвесь час. Я не атрымаў ніхуя. І калі я кажу ніхуя, я не маю на ўвазе, што там накапала некалькі цэнтаў. Ніхуя, блядь, просто 0. Таму што манетызацыя на маім канале, яна яшчэ нават не пачалася. Усе грошы, якія я атрымліваю ад стрымоў, гэта выключна данаты, выключна падпіскі на іншых пляцоўках. Я нават ад Твічу нічога не атрымаў, нягледзячы на тое, што там былі падпіскі, яны былі платныя, але там ёсць сума, з якой пачынаецца магчымасць вываду. Там, здаецца, $100. І я гэтых $100 так і не набраў. А на Твічы я стрымлю вельмі рэдка, калі гульні замаўляюць. Таму гэта выключна аднаразовыя данаты і падпіскі на Патреоне. Маргинез, братик, ты знаешь, что у России в Беларуси есть анклав несколько десятков метров территории в Гомельской области? Расскажи подробязней. День добрый, привитание. Маргинез, ты много болтаешь лишнего. Лучше читай чат, побольше рекомендаций от зрителя. Блять, а як наконт вось я не буду успрымаць рэкамендацыі ад людзей, якія ніколі не стрымілі. Вось у мяне зараз 17 онлайна. По-моему, я ўсё раблю правільна. Зараз москвароты Бобер навучыць лепшага беларускага стрымера, як трэба займацца сваёй справай. Так яго, блядь. Блядь. Ведаеце, як у серыяле, у мультсерыяле Invincible, просто у першым эпізодзе. Вось. І так будзе з кожным бабром, блядь, на маім канале. З кожным расійскамоўным бабром. Так, а дзе банк Ліцвіноў? У мяне была такая думка, але я вырашыў, што занадта крынжова. Я рэальна не хачу глядзець 24/7 відосы ад Ліцвіноў. Прабачце. Выбачай. Банк Шабуцькага. Пра гэта таксама у мяне былі думкі, але я вырашыў, што я, блядь, не вытрымаю. Я ведаю, што першы банк, у які б вы накідалі грошай, гэта быў бы банк, блядь, ёбанага ў сраку Шабуцкага. Але у мяне углядзець пазней ёсць некаторыя відосы Шабуцкага. Ён проста перыядычна, праз тое, што вы яго замаўлялі раней, ён перыядычна ўсплывае ў маёй стужцы, у рэках. І я просто закидываю глядзець пазней. Таму калі вы будете закидваць грошы на гэты банк, то магчыма вам выпадзе відос з шабухай.
Так, а банк Дорошенкі. Банк Дорошенкі, я баюся, што гэта байт. Байт у сэнсе пра банк Дорошенкі? Байт Дорошенкі. Карацей, я баюся, блядь, што Дорошенку пасадзяць нахуй, калі я буду занадта шмат увагі на яго звяртаць на сваіх трансляцыях. А мне б гэтага не хацелася. Няма там шаби, ёсць там шаба. Маргінес, що думаєш з приводу того, що багато росіян їде до Білорусі на проживання і вони скуповують нерухомість масово? Ну, не вельмі яснае пытанне. Вось што цябе канкрэтна цікавіць? Што я думаю з гэтай нагоды? Ну, я думаю, што беларусам трэба з'ёбвацца з Беларусі. Я пра гэта кажу ўжо даўно. У мяне самыя старыя хайлайты на канале прысвечаныя таму, што трэба браць вось сябе проста вось так, сябе ўзяць у абедзве рукі, узяць таксама яшчэ сваю сям'ю і спірдоліць куды-небудзь, ну, як мінімум у Грузію. А далей там можна глядзець. Польшча, Канада, ЗША. Шмат ёсць цікавых варыянтаў для эміграцыі. Я пра гэта кажу даўно, яшчэ да таго, як расейцы пачалі з'язджаць у Беларусь праз усялякія там блікіроўкі тэлеграму, VPN-аў і іншай хуйні. Раней гэта былі там якія-небудзь пакістанцы, гэта былі азербайджанцы, не азербайджанцы, гэта былі туркмены, гэта былі кітайцы, гэта былі афрыканцы самыя розныя, чорныя, карацей. Ну, замяшчэнне яно ідзе паступова ўжо вельмі доўгі час. І калі замяшчэнне якімі-небудзь чорнымі ці арабамі ці туркменамі ці кітайцамі, гэта такое замяшчэнне, якое, на мой погляд, можна заўсёды паправіць, можна выправіць, таму што, ну, проста, так бы мовіць, трэба даверыцца сваім вачам. То у выпадку з белымі нігерамі руснёй атрымліваецца так, што гэтыя людзі праз пару пакаленняў будуць лічыцца беларусамі. І людзі па тыпу Гурневіча якога-небудзь, журналіста Радыё Свабоды, яны ўжо зараз рыхтуюць глебу, яны ўжо праграваюць паціхонечку і беларусікаў для таго, каб яны таксама лічылі гэтых расейцаў у будучыні беларусамі. Яны нават так і кажуць, што, паглядзіць, ну, расейцы едуць, гэта не так страшна, таму што, блядь, гэта наступнае пакаленне беларусаў. А тое, што праз некалькі пакаленняў беларусаў у прынцыпе не будзе існаваць, ну, акрамя як на паперы, на пашпарце, блядь, нацыянальнасць беларус, калі канчаткова Беларусь зробіцца часткай Рашкі, і магчыма, я не ведаю, у рашкаванскіх пашпартах ёсць графа нацыянальнасць, як у Савецкім Саюзе. Ну, калі няма, то беларусы нават на паперы перастануць існаваць. І расейцы, якія прыязджаюць, яны да гэтага яшчэ больш спрычыняцца. Але з іншага боку, я не тое, каб вельмі сумую на гэты конт, не тое, каб мяне гэта турбуе, не тое, каб мяне гэта здзіўляе, тым больш. Я проста даўно, яшчэ ў 22-м годзе зразумеў, што заставацца жыць у Беларусі гэта суіцыд. І калі хтосьці ў Беларусі гэтага не разумее, ён проста здохне. А мы патрапім на нябёсы. Мы ў сэнсе эмігранты. Таму не ведаю, ну, беларусам у Беларусі зычу эластычнага анусу. Вось. Так, що типу росіяни заміщають білорусів, ну я вже гэта прокоментував. І якщо їх набереться критична маса, вони займуть керівні посади. Піздець, як страшно. Не будуть вони рахуватись білорусами.
Адразу бачна українця у чаті. Така хуйня вже була в ДНР, ЛНР і Криму. Блять, у Крыму людзі адзін аднога лічаць рускімі, калі што. Прывітанне. Я не разумею, чаму Крым для цябе гэта такі паказчык, што тыпу там людзі працягваюць сябе лічыць украінцамі, па-твойму, ці што? Неясна. Так, праз некалькі пакаленняў. Гэта ж не так, што беларусаў засталося 100 чалавек. Блядь, чал, калі ты думаеш, што ты змяніў нікнейм, і я цяпер не разумею, хто ты, то ты памыляешся. Ты палішся, блядь, проста на першым жа паведамленні. Змяні рыторыку, калі ласка. Так. Гурневіч абсалют кончанасці. Ну, я не ведаю. Вы вось сур'ёзна неяк ставіцеся да гэтага ўсяго. Я адпусціў сітуацыю, мне похуй. Гурневіча, блядь, Хуевіча. Мне галоўнае, каб гэтыя людзі не ўваходзілі ў кіраўніцтва Польшчы, там, у польскія палітычныя структуры, таму што я тут жыву. Мне важна, каб яны не ўваходзілі ў палітычныя структуры там Канады, ЗША, каб яны не займаліся палітыкай на сапраўды істотным узроўні. А тое, што яны граюць гоя ў інтэрнэце, мне насраць, блядь. Калі вы гой, то вы гэтага заслугоўваеце. Вы гэтага заслугойваеце, шаноўныя. Так, в тому і справа, що росіяни в Україні не вважають себе українцями. А, ти маєш на увазі гэта? Ну так, тут магчымыя два сцэнары. Разумееш, магчымыя два сцэнары. Калі ўсё ж такі Беларусь вырашыць пакінуць як хаця б фармальна незалежную Украіну з беларускім пашпартам, то гэта будуць расейцы, якія будуць называць сябе беларусамі. Але па сутнасці яны будуць расейцамі. Для мяне гэта невялікае адрозненне. Асабліва улічваючы, што ўжо цяпер большая частка насельніцтва Беларусі ніякімі беларусамі не з'яўляюцца. Это просто нонсенс. Чаму беларусаў мы лічым асобным народам, пры тым, што яны адрозніваюцца ад якіх-небудзь маскоўцаў не больш, чым, скажем, жыхары Татарстану, жыхары тым больш якога-небудзь Екатеринбургу, Краснодарскай вобласці, Новгараду. Вось, яны ж на такім жа ўзроўні адрозніваюцца. Чаму мы лічым гэта асобным народам? Выключна таму, што ёсць такая з'ява, як беларускі пашпарт. І ўсё. Для мяне гэта не крытэрый. Гэта першы сцэнар. А другі сцэнар, гэта беларусь далучаюць да рашкі, усім раздаюць расійскія пашпарты, і праз гэта людзі перастаюць сябе называць беларусамі ў прынцыпе. Але гэтыя сцэнары, яны не настолькі адрозніваюцца паміж сабой, як магло б вам здавацца. Гэта, блядь, адна і тая ж хуйня. Па выніку проста беларусы, яны будуць або знішчаныя ў самой краіне, або вывезеныя, або эмігруюць самі. Вось я заклікаю беларусаў да таго, каб яны эмігравалі самі. Так, навіть через кілька поколінь. Так, і потім Путін прийди, Путін спасі. Так там уже нема навошта прыходзіць там русский мир. Типу, гэта як у Крым прыходзіць. Путін прыходзіць ва Украіну, каб там усталяваць русский мир. Нахуя яму усталёўваць русский мир у Беларусі? Ён ужо там ебошыць ва ўсе палі. Не ведаю. Адзінае, што абмяжоўвае пакуль што рускі мір у Беларусі, гэта тое, што Лукашенко баіцца за сваю сраку і не дапускае там занадта радыкальных прарасійскіх партыяў, напрыклад. А такія ініцыятывы былі. І, здаецца, Бондарэнку там гэтую ебанутую
ці то аштрафавалі, ці то яе судзяць, я не памятаю, там была нейкая херня з тым, што яе хочуць залічыць да экстрэмістаў, а Бондаренко гэта такая экзальтаваная аматарка расійскага свету, якая, дарэчы, з'яўляецца выкладчыцай беларускай мовы і літаратуры, наколькі я памятаю, або адначасовай і расійскай мовы, літаратуры і беларускай, неяк так. Ну, карацей, яна настаўніца па адукацыі. І ёй там прыляцела аднойчы за тое, што яна занадта моцна хуярыла за пыпу. Вось. Але калі Лукашенко здохне, то ну, якая ёсць яшчэ матывацыя у чыноўніцтва беларускага? Ну, хіба што знойдзецца які-небудзь лідар, хаця Лукашенко просто ўсіх хуярыць. У Беларусі няма ніякага нумару 2. Вось, разумееце, у чым трагедыя? Няма ніякага чалавека, які мог бы прыняць уладу пасля Лукашэнкі. Нават ягоныя дзеці знаходзяцца ўвесь час у цені. І я не лічу шмат верагодным тое, што ён перадасць сваю ўладу малодшаму ці якому-небудзь са старэйшых сыноў. Хутчэй за ўсё, дынастыі Лукашэнкі не адбудзецца. Адбудзецца проста анексія, або у найлепшым варыянце там пасудзяць якога-небудзь больш паслухмянага. Ну вось, ведаеце, як у Татарстане якім-небудзь, зноў ж такі, ёсць прэзідэнт Татарстану, які ніякай функцыі не нясе. Ён проста з'яўляецца пасрэднікам паміж РФскім прэзідэнтам і мелкім такім дробным чыноўніцтвам. Вось тое ж самае будзе ў Беларусі. Яно ўжо зараз вельмі моцна гэта нагадвае, але не да канца. Не да канца. То бок у Беларусі, наколькі я ведаю, зеткі пакуль што у публічных месцах не вісяць. І ніякіх мемарыялаў для герояў Бімбасу не стаяць, для герояў там ЧВК Вагнер. Пакуль што, прынамсі, з таго, што я бачу ў навінах, я гэтага не назіраю. Пішуць Бондарова, так, не Бондаренко, Бондарова, выбачаюся. Так, гэта пра тую жанчыну. Так, Маргинес, как относишься к Славомиру Адамовичу? Кто таки Славомир Адамович, блядь? Это некий чачэнскі нацыяналіст? Я не ебу, хто гэта. Ні Гурневіч Чэх па пашпарце. Ну, гэта, вядома, шмат мяняе. Дзякуй, што удакладніў. Раскажы падрабязней. Бондарева не Бондаренко. Так, выбачаюся, не Бондаренко. Бондаренко гэта Роман Бондаренко. Бондаренко Роман гэта чалавек, якога запіздзілі насмерць гэтая жанчына, блядь, якое яе была мянушка, Кассандра, Масандра, нешта такое, со сваімі хахалямі. Ты все путаеш. Да не ўсё я блытаю, ну гэта сапраўды падобнае прозвішча. Хаця ведаеш, аднойчы я прыйшоў у спальны пакой тваёй мамы і пераблытаў вашыя анусы. Увайшоў у твой. Прабач, ты быў занадта малады, каб гэта памятаць. Але я хачу перад табой выбачыцца. Спадар Бобр. Бобр, курва. Она не выкладчица, а учится на учителя мовы. Ее отчислили с БГПУ. Уже числанули. Окей. Пачакай, яна не працавала па спецыяльнасці гэтай? Яна ж, блядь, старая просто як зямля. Ну так ці іначай, яна вучылася хаця б на гэтую спецыяльнасць. Бондаренко, Бондарева, Бандера, ўсё адно как лы. Ты працягваеш не паліцца. Адамович, натиск на О. Адамович. Так там по-расейску было написано. Як ти б прокоментував останній біф між Лукою і Зеленманом?
Типу, я знаю, в Білорусі будуть дороги в сторону України і роблять. А, ти мав на увазі будують дороги в сторону України і роблять укріп райони, плюс йде збори резервістів в РБ. Я думаю, це стратегія Зелі на внутрішню аудиторію, але це моя думка. Да не ведаю. Аналіз гэтых унутрыпалітычных беларускіх стасункаў ён вельмі няўдзячны, просто праз тое, што мы не ведаем, якая існуе канфігурацыя на дадзены момант паміж Лукашэнкай і ягонымі сілавікамі і Пуцінам і ягонымі сілавікамі, у тым ліку вагнераўцамі. Я таксама не ебу, як гэта дакладна працуе, то бок наколькі Лукашенко самастойны ў сваіх рашэннях і наколькі ў яго яшчэ існуе прастора для манеўру. Улічваючы нядаўнія перамовы з ЗША, я б хутчэй дапусціў, што Лукашенко не стане свае войскі беспасрэдна задзейнічаць у нейкай новай атацы на Украіну або на краіны Балтыі ці на Польшчу. Мне гэта падаецца малаверагодным, хаця верагоднасць гэтага заўсёды існуе. То бок заўсёды можа апынуцца, што Лукашенко насамрэч гэта ўжо проста касметычны такі кіраўнік краіны, а сапраўдныя рашэнні, сапраўдныя нейкія ключовыя дэцызіі, яны прымаюцца ў Крамлі. Славамір Адамович, ну які сабе рот калісь зашыў, пра яго пыталі. Блядь, я не ведаю, хто гэта. Разумееце, я не ведаю пaiменна ўсіх крынжовых палітычных актывістаў, якія існуюць у рэальнасці. Гэта вось як быў нейкі перыяд, калі я просто не хібаў, напрыклад, хто такі Севярынец, хто такі Дашкевіч, хто там яшчэ Пальчас. Ну я так толькі паверхнева вельмі ведаў, што яны лічацца умоўна правымі такімі палітыкамі у беларускім асяроддзі апазіцыйным. І мне пачалі прад'яўляць, тыпу, блядь, ты там нарадзіўся ў 20-м годзе, ніхуя не ведаеш, а гэта нашае змаганне, гэта гісторыя, гэта такія базавыя людзі, нашыя зубры. Вось. Потым я азнаёміўся з іхнай дзейнасцю і апынулася, што іхняя дзейнасць яна заключалася выключна ў нейкім крынжовым палітычным актывізме. І няма нічога дзіўнага ў тым, што я пра іх ніхуя не ведаў, або не хацеў нават ведаць. Я і цяпер не хачу ніхуя пра іх ведаць. Тое ж самае з актывістамі, якія сабе зашылі рты. Блядь, вось нахуя мне ведаць пра нейкага ебаната, які ўзяў, зашыў сабе рот. Ну, good for you, блядь. Ты зрабіў з сабой нейкую хуйню, ты зашыў сабе анус. Чаму гэта павінна кагосьці ў прынцыпе цікавіць на гэтым свеце? Не ведаю. Вось калі б Святлана Ціхановская пагаліла сабе анус, вось гэта было б сапраўды навіна. А тое, што хтосьці сабе рот зашыў, да... Ну, былі людзі, якія палілі сябе публічна на плошчах у Рашцы. Всялякія там монахі, якуты, здаецца, гэта ў Якутыі была акцыя, што нейкі монах просто выйшаў на плошчу і сам сябе спаліў. Просто ён там згарэў жывы на плошчы нейкай цэнтральнай. Ды ніхуя гэта ні да чаго не прывяло. Або я блытаю, там была нейкая бабка, магчыма, я блытаю, таму што былі падобныя выпадкі ў розных краінах. У РФ гэта была бабка. У РФ гэта была нейкая бабка, якая змагалася за кватэрнае пытанне. Я ўжо не памятаю канкрэтна, у чым яно заключалася, але ў рэшце рэшт яе давялі да таго, што яна прыйшла на плошчу і проста сябе нахуй спаліла. І як вы думаеце, улады мясцовыя, яны якім-небудзь чынам прыслухаліся да яе вось такой акцыі самаахвярнай? Ды не, усім было насраць. Яны працягнулі рабіць сваю хуйню, зарабляць грошы, і пра гэтую бабку сраку усе забылі нахуй. І толькі відосы з жанру гаўнаматрасе могуць нам цяпер пра яе нагадаць. Тое ж самае усе гэтыя ахуйцельныя актывісты, якія
рэжуць сабе вены, зашываюць сабе рты. Не ведаю, я б параіў людзям просто пра сябе паклапаціцца, а не хуйнёю усялякай займацца. Так, а скільки вагнерів зараз в РБ? Не ведаю, не сачу за навінамі. Ну, пагуглі калі-небудзь, Славамір персонаж цікавы. Ты побіж этэры з больш крынжовымі. Пракопчык і гені час ад часу было б няблага зашываць сабе рот. Не ведаю, што ты маеш на ўвазе. Ва Удмуртыі мужик сябе спаліў за тое, што выключылі удмуртскую з абавязковай школьнай праграмы. Бляць, па халеры, я трымаю ў галаве столькі бескарыснай інфармацыі. Вось я абраў быць шчаслівым, ведаеш, я не трымаю ў сваёй галаве тонны бессэнсоўнай інфармацыі пра палітычных актывістаў. Таму што я іх усіх у рот ебаў, яны не прынеслі нічога карыснага. У прынцыпе, ў гэты свет. Слухайце, пішыце пакуль паведамленні, а я адбягу пассаць на хвілінку. Давайте перапынак. Так, я з вами. Корпус Фрэна, гонар нацыі. Так, будзьма беларусамі, грантавы праект. Подозраю, што так. Але будзьма беларусамі, гэта яшчэ найлепшы выпадак грантавага праекту. То бок, так, гэта проста пераказы Вікіпедыі збольшага, але прынамсі гэта пераказы Вікіпедыі, ведаеце. Ёсць такі канал, як Годна, на якім можна пачуць ахуенныя аўтарскія думкі накшталт таго, што дыялект адрозніваецца ад мовы тым, што, як вы думаеце, напішыце свае варыянты ў чаце, чым адрозніваецца мова ад дыялекту. Давайте згуляем з вами ў віктарыну невялічкую. Коли праві в США пошлють нахуй Трампа? Ну, я подозраю, што калі ў яго скончыцца проста ягоны прэзідэнцкі тэрмін, тады і пашлюць. Складана ўсё ж такі, ведаеш, паслаць нахуй прэзідэнта. Ну, акрамя як словамі-то можна паслаць нахуй Трампа, але гэта ні да чаго не прывядзе. Хачу пра пытанне пра Будзьму. Ну, я рады, што ты добра бавіш час на нашай трансляцыі. Все ж таки мы тут сабраліся менавіта для гэтага. В дыялекту немає армії, щоб його захищати. Так, перший варыянт. Давайте яшчэ
Чым адрозніваецца дыялект ад мовы, на ваш пункт гледжання? Так, сапраўды пытанне такое, ведаеце, крытэрыі тут заўсёды могуць быць толькі арбітрарнымі. Але так ці іначай, нават арбітрарныя крытэрыі павінны мець, ну, нейкае практычнае значэнне у даследаванні, напрыклад, або ў палітычным сэнсе. Якія яшчэ варыянты? Усе беларускія праекты, акрамя маргенеза, грантавыя. Гэта праўда. Хаця, ведаеце, мы цяпер стварылі папку такую ў Тэлезе, куды мы закінулі ўсе каналы, так бы мовіць, з маргенезнай сеткі вяшчання. Я магу потым скінуць у Тэлегу. Я сумняюся, што якісьці з гэтых каналаў сядзіць на грантах. Ну, мабыць, адзін вось гэты пракопчыцкі канал. Канал Пракопчык. Пра анатомію. Так. Медыцынскі канал Пракопчык. І я ведаю 5 чалавек, што пасля працы на будзьму пайшлі да псіхатэрапеўта. Ну, я ведаю толькі, што там адна вядучая, яна хварэе анкалогіяй нейкай. Здаецца, у яе быў рак грудзёў, але зноў ж такі магу пераблытаць і мяне потым у чаце абассуць за тое, што я нічога не ведаю. Вось ведаеце, калі стрым называеш «я нічога не ведаю, задавайце пытанне», у людзей прэтэнзіі адпадаюць. А як толькі пачынаеш хвастацца, што ў цябе 500 падпісантаў, адразу пачынаюцца выебоны, адразу табе ссуць уебала, размазваюць кал па пузе. Гэта, ведаеце, штодзённасць для беларускага стрімера. Ну дык што, будуць яшчэ варыянты, чым адрозніваецца дыялект ад мовы? Я вам скажу, вось крытэрый падзелу паміж дыялектам і мовай з пункту гледжання каналу годна. І ён заключаецца ў тым, што у мовы, сапраўднай мовы, ёсць свая пісьмовасць, а у дыялекту няма. Вось так. Беларускі адукацыйны кантэнт. Таму будзьмы беларусамі, гэта яшчэ не найгоршы выпадак. І я б і на іх моцна не залупаўся. Таму што кантэнт, ну, ён навукова-папулярны такі, навукова-папулярны гістарычны, з невялічкім такім ухілам у сучаснае палітычнае жыццё, сучаснае палітычна-вайсковае жыццё. Але так ці іначай, ну, інфе адтуль можна больш-менш давяраць. Там ёсць спасылкі на крыніцы, там ёсць нейкая, ну, наколькі мне падаецца экспертыза. Вайшнорская сапраўдная мова атрымліваецца, ну, а хулі не. Так а що заважае прыдумати письменність на фонетику? Да нічога не заважае, просто ведаеш, па гэтым крытэрыі ты калі прыдумляеш такую пісьмовасць, у цябе дыялект аўтаматычна пераўтвараецца ў мову. Адпаведна, калі мова страчвае сваю пісьмовасць, скажем, ну не ведаю, які-небудзь гістарычныя мовы, пра якія мы ведаем толькі пра тое, што яны існавалі. Не ведаю, якая такая мова. По-моему, про полаўцаў.
Мы не ведаем, якая ў іх канкрэтна была мова, нават не ведаем, да якой групы яна належала. Таму што іх захуярылі ўсіх і пра іх літаральна. Стоп! Гэта была мова народу, які даў назву краіне Балгарыі. По-моему, блядь, я не лінгвіст ніхуя. Карацей, была, ёсць, хутчэй за ўсё не толькі да гэтай мовы гэта адносіцца. То бок былі ў гісторыі мовы, пра якія мы сёння ведаем толькі, што яны існавалі. Вось. Мы не ведаем нават, да якой групы моўнай належалі яны, да якой моўнай сям'і. Ну і згодна з крытэрыем ад год на бай, гэта не былі мовы, гэта былі дыялекты. Дарэчы, цікава, якой мовы гэта былі дыялекты ў такім выпадку, калі мы пра іх нават не ведаем, з якой яны моўнай групы паходзілі. Але гэта ведаеце, прыдзіркі, я даебаўся, ахуенны контент, грошы былі змарнаваныя не дарма. Буквально так кирыліцу вынайшлі. Будзьма ані разу не выбачын, што селеская мае сваю пісьмовасць, але лічыцца дыялектам. Ёсць, ведаеш, у польскім грамадстве ёсць дыскусія на гэтую тэму. Ёсць група людзей, якая лічыць, што гэта мова, гэта большасць паляк, гэта меншасць, якая менавіта жыве на Сілезіі і так размаўляе і стварыла, уласна кажучы, гэтую пісьмовасць. А большасць палякаў хутчэй скажа, што гэта дыялект. Калі ў нас крытэрый чыста дэмакратычны, то бок як лічыць большасць насельніцтва, так яно і ёсць, то сялеская мова гэта не мова, гэта дыялект. Але з майго пункту гледжання дэмакратыя гэта не той інструмент, які мы павінны выкарыстоўваць у акадэмічным дыскурсе. І гэта пры тым, што я цалкам прытрымліваюся такога, ведаеце, змадыфікаванага погляду Фейерабенда, які лічыў, што акадэмія, што навука павінна быць аддзеленая ад дзяржавы так жа сама, як ад яе аддзелены касцёл, як ад яе аддзеленая арганізаваная рэлігія, і ў прынцыпе рэлігія. Што навука яна павінна існаваць на свабодным рынку і што верыфікацыяй навуковых тэорыяў, навуковых канцэпцыяў павінна займацца грамадства. Толькі па Фейерабенду гэта павінен быў быць нейкі дэмакратычна абраны орган, такі, ведаеце, спецыялітэт нейкі савет па навуцы. А я лічу, што не трэба ствараць ніякіх дадатковых крынжовых органаў, якія вырашалі б, якая канцэпцыя з'яўляецца навуковая, а якая не. Дастаткова проста гэтыя ідэі выпусціць на вольны рынок. Або, калі мы размаўляем пра грамадства такое дакапіталістычнае, там таксама існуе свабодны рынок, але ёсць таксама і вялікі ўплыў проста шляхты. Ёсць мецэнацтва, ёсць... Гэта можна, канешне, таксама назваць рынкам, то бок, што мецэнат ён можа заданаціць на навукоўца, які яму проста больш спадабаўся. І гэта таксама можна апісаць з дапамогай рыначных механізмаў. Але мне падаецца ўсё ж такі карысным падзяляць гэтыя дзве рэчы. У нас ёсць магчымасць падтрымкі мецэнатаў, людзей з вялікімі грашыма, з вялікім палітычным уплывам. А ёсць мяшчане, проста звычайныя, якія данацяць меншыя сумы у больш такім распрошоным, як гэта па-беларуску сказаць, у больш такім рассеяным фармаце. Карацей кажучы, я згодны з Фейерабендам, што да таго, што навуковыя канцэпцыі яны павінны правярацца не ў лабараторыі, нават не навуковай супольнасцю, а менавіта што на практыцы, у індустрыі, на рынку. І гэта зрабіла б і само грамадства вальнейшым, і саму навуку таксама.
Вось. Аддзяліўшы яе ад дзяржавы і ад акадэмічнай супольнасці, так званай. Тэкс. Але я нешта запіздзеўся. Мы размаўлялі пра акадэмію прост. Я не памятаю, чаму я пачаў разважаць пра Фейерабенда. Ну, Будзьба ані разу не выбачалася перад нацыяй за Блохера, Дарогу і калонкі Вольскага і Залаткоўскай. А чаму ты лічыш, што яны павінны былі гэта рабіць? Неясна. Болгары, тюрки. Болгары, цыганы. Блядь, буквально русыньска мае 4 варыянты пісьмовыя. Ну, атрымліваецца, русінская мова, яна падзеленая на 4 падмовы. Такія 4 падсосы, 4 ўсаднікі русінскай мовы. Словаки визнаюць як мова, украінці ні, політика. Ну, вось, дарэчы, яшчэ адзін крытэрый. Але ён мне падаецца нават больш дакладным, чым крытэрый праз пісьмовасць. Таму што, ну, сур'ёзна прыдумаць пісьмовасць для мовы гэта не такая ўжо непад'ёмная задача. Таксама словаки вважаюць муравів за іншу націю, а чэхы ні. Але з іншага баку, чаму селезцаў мае ебаць, што лічыць нейкая бабка-срака ў Варшаве? Ну, на жаль, Польшча, яна значна больш цэнтралізаваная краіна, чым якая-небудзь Швайцарыя ці Амерыка. І, ну, селезцы вымушаныя, так бы мовіць, give a fuck about меркаванне бабкі-сракі ў Варшаве. Потому что варшавяцы могут так наголосовать, блядь, что селезцу застанется только палец у задницу засунуть и моўчкі выконваць распараджэнні цэнтральнай улады. Ну, варшавяка у іх тупо больш. Хутчэй за ўсё ў Варшаве жыве больш людзей, чым існуе людзей, якія карыстаюцца у штодзённым жыцці селезскай мовай. Ну і такім чынам просто, блядь, гэта ў Польшчы не працуе як у Амерыцы, дзе літаральна можна набраць большасць галасоў і ўсё роўна прайграць выбары. У Польшчы мажарытарная сістэма тупа. Вось прэзідэнцкая мажарытарная сістэма. І выбары прэм'ера гэта таксама справа фактычна. Ну, я не ведаю, ці можна тут выкарыстоўваць тэрмін мажарытарны. Не, хутчэй за ўсё не. Але гаворка ідзе пра тое, што вырашае проста большасць насельніцтва. Вось на выбары ідуць людзі, яны галасуюць за кандыдатаў, ну, за спісы. Людзі галасуюць за спісы ў парламент, то бок такая прапарцыйная сістэма. А ў прэзідэнцкіх выбарах сістэма мажарытарная. Але так ці іначай, проста ўсё вырашаецца адзінкавымі галасамі, не выбаршчыкамі. Таму што у ЗША, напрыклад, на выбарах галасуюць выбаршчыкі, а ў Польшчы на выбарах галасуюць грамадзяне. Адпаведна, блядь, варшавяцы будуць вырашаць, як правільна жыць людзям на Сілезіі. Ці ў іх там дыялект, ці мова. Прыходзіцца задумвацца. Украінська була заснована на конкретному полтавському діалекту. Якби щось в свій час стрельнуло, то основою міг би бути галицький варіант. Ну, беларуская мова таксама была збудаваная у асноўным на дыялекце, ён называецца, здаецца, цэнтральны дыялект беларускай мовы. Гэта Віленшчына, гэта Меншчына, вось гэтыя абшары.
А ўсе астатнія так вельмі пасрэдна на гэта паўплывалі. То бок калі беларуская мова сучасная, ну маецца на ўвазе літаратурная мова, была сфармаваная, скажем, на субстраце заходнепалескага дыялекту, то, блядь, беларуская мова ад украінскай фактычна б не адрознівалася. Можна было б сказаць, што гэта літаральна, блядь, адна і тая ж мова. Паслухайце, вось хто з Украіны, паслухайце, як гучыць заходнепалескі дыялект. Вось. Пра што яшчэ можна папіздзець? Што тут у чаце было цікавае? Мабыць, якую-небудзь думку я не скончыў, але нібыта ўсё мы абмеркавалі. Задавайце свае пытанні, пішыце якія-небудзь прапановы ў чат. А я думаю, што надышла чарга нашых відэа. Мы пачнем глядзець відосы. Тэкс. У нас з вами, карацей, я ўжо на пачатку стрыму распавёў пра новыя банкі, таму можаце данаціць, спасылкі знаходзяцца ў апісанні. Можна заданаціць як на Donation Alerts, так і на Streamlabs. Дарэчы, пакуль што не данаце на Tribute. Не данаце на Tribute, таму што там праблемка пакуль што ёсць з вывадам сродкаў. Я вас заклікаю данаціць на DA і на Streamlabs. Спасылкі ў апісанні. І там жа правілы замовы. І там жа спасылка на спісы відосаў. У нас з вами ёсць 2 відэа па другой чарзе і 3 яшчэ па першай. А яшчэ ў нас ёсць $6/еўра на банку Пазняка. Вось. І першы відос, які мы сёння паглядзім. Яго замаўлялі ў мінулы раз па актуальнай, а потым я так паглядзеў, падумаў, і я магу проста яго перакінуць з першай чаргі ў другую і паглядзець адразу. Таму што відос не вялічкі. Так. Вось. Завезлі контент. Значит, глядзім відэа. Я спадзяюся, дарэчы, што аўтарскіх правоў тут няма. Ну, капірайту я не бачу. Відэа з каналу Беларусь 3. Называецца «Ратуша», у дужках «Город Витебск». Архітэктура Беларусі. Ну що ж, давайте, погнали. Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Тыя самыя ліцвіны. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. На мове? Ці на дыялекце? Блять! 19-й год, дабстеп інтро. Што ты робіш? Я спадзяюся, што дыктарам у гэтым відосе будзе які-небудзь школьнік, блять, майнкрафтер. Витебская ратуша. Ностальжы. Вось, я не ведаю, ці яны будуць распавядаць у гэтым відосе, але паверх, які вы тут бачыце, трэці, ён быў дабудаваны. Толькі не памятаю, ці то было 20-е стагоддзе ці 19-е, але першапачатковы праект, ён выглядаў як двухпавярховы будынак. І тут нават бачна, што вось гэтая кэпка над уваходам, яна была на ўзроўні другога паверху. І раней проста сама вежа ратуша, яна выглядала больш выразна. Хаця, на мой погляд,
гэтая ратуша віцебская, она застаецца адной з самых прыгожых па ўсёй Беларусі. Па ўсёй Беларусі іх, здаецца, штук 7, калі я не памыляюся. Вось, там зараз знаходзіцца музей, краязнаўчы музей. Там знаходзіцца храмавая гара, Успенскі сабор. Мне там вельмі падабалася шпацыраваць свайго часу. Тут вуліца Леніна праходзіць, тут гэта Суворова, здаецца, вуліца. Гэта сквер Маяковскага. Не ведаю, тут была букіністычная крама такая, называлася Ля ратуша. І там былі ўсялякія старыя кніжкі. Ну, в асноўным саўковыя, але са сваёй атмасферай, так бы мовіць, была кнігарня. Што тут яшчэ цікавае? Там вось, не ведаю, ці будуць паказваць, помнік Машнову стаіць. І гэта не ў тым сэнсе, што ён занадта шмат машніў на катках у доце, і яму паставілі за гэта помнік. Гэта быў велікан, там больш за 2 метры росту. Ён паходзіў з Віцебску. А яшчэ там стаяць шыльдачкі. Вось тут, здаецца, іх можна пабачыць недзе, якія былі пастаўленыя ў гонар Віцебскай школы мастацкай. Там пра Пэна, пра Шагала, здаецца, нешта. Тут мастацкая школа і знаходзіцца, уласна кажучы. Так, як віцеблянін, ты хоць калі чуў пра часопіс «Віцебскі сшытак», бо я теж віцебскі? Здаецца, не. Я, ў прынцыпе, з часопісаў беларускіх ведаю толькі Савецкую Беларусію, там, не ведаю, Камсамольскую праўду. Што там яшчэ было? Звезда якая-небудзь. Памятаю, яшчэ маіх бацькоў прымушалі выпісваць нейкія аргументы і факты, ці гэта яны самі выпісвалі калісьці, але не памятаю, ці гэта была ў прынцыпе беларуская, не кажучы ўжо пра тое, каб віцебская. Віцебскія газеты былі нейкія, але я зусім ужо забыў назвы. Можаце нагадаць, паспрабаваць у чаце, якія там былі менавіта віцебскія. Але яны былі зусім бяззубыя, то бок іх не было сэнсу чытаць. Я ніколі гэтым не займаўся, і мае бацькі, дарэчы, таксама. Я, ў прынцыпе, не бачыў у сваім жыцці ніколі, каб хтосьці узростам ніжэй за 40 гэтыя газеты нават у руках трымаў. Звычайна з іх рабілі, там, не ведаю, мухабойкі, яшчэ якую-небудзь такую хуйню, каб у гаспадарцы спатрэбілася. Макулатуру таксама збіралі. То бок гэтыя газеты іх літаральна спачатку друкавалі, потым прымушалі людзей іх выпісваць на працах, а потым, прымушалі іх здаваць як макулатуру. Як працуе прэса ў Беларусі. Вось. Візьбішы былі. Так, маеш рацыю. Але я ніколі не чытаў, што там у гэтых візьбішах пісалі. Насраць абсалютна. Так, што такое яшчэ цікавае? Ну, там далей знаходзіцца сквер, не памятаю, як ён называецца. Мабыць, ён так і называецца, тыпу сквер герояў вайны 1812. І там стаіць гэтая піська і Наполеонаўскі палац, так званы, губернатарскі. Але гэта далей трохі, там і зоапарк. Вось. Там, калі далей па Суворова ісці, будзе таксама парк. Як ён называўся? Парк Свабоды? Таму што там плошча Свабоды, здаецца, на якой Ленін стаіць, і філармонія. І там у гэтым парку стаіць бюст Караткевіча. Віцебскі сшытак быў нармалёвай культурнай з'явай, 5 нумароў. Не, ніколі не чуў. Магчыма, яго выпускалі ў перыяд, калі я ў шкалку яшчэ хадзіў і жыў без палітыкі.
хэштег, так бы мовіць. Што тут яшчэ? Ну пакуль што не бачу. Па ходзе відосу будзем аналізаваць. Класіцыстычны пастамент святочнай незалежнасці Беларусі ў эпоху асветы. Цудоўны Вось тут знаходзіцца сабор Воскресення насупраць ратушы. Там гандлёвы цэнтр піраміда, ці як ён называўся. Мы яго заўсёды называлі пірамідай. Як ён сапраўды называецца, я не ебу. Магчыма, так же сама. Тут віцьба, рашулка. Плыве туды далей. Гэта... Не, гэта атрымліваецца рака, плыве... Так, і яна плыве ў віцьбу, у тым кірунку. Таму што тут узгорак, у прынцыпе, я памятаю, там быў вадаспад, і вада сцякала ў заходнюю дзвіну. Вось. Але перыядычна гэтая рашулка, яна проста перасыхала. Вось. Што яшчэ? Там амфітэатр. Тут тэатр Якуба Коласа. Там Софійскі сабор. Крыжовы помнік Александру Неўскаму. Тут, дарэчы, файны помнік быў недзе. Тут схавана пакуль што за будынкамі помнік Альгерду, вялікаму князю літоўскаму. Ну гэта працягваецца вуліца Леніна. Тут быў дзіцячы тэатр Лялька. Тэатр Лялька, і ён зараз там ёсць, здаецца. Там беларускамоўныя былі спектаклі з лялькамі, уласна кажучы, то бок акторы просто ўставлялі руку сваю ў задніцу лялькам і рабілі усялякія прадстаўленні для дзетак. Партызанскай славы парк. Сур'ёзна, так называецца, блядь, фу нахуй. Я памятаю, там музей ёсць партызанскія, і здаецца, я нават там адзін раз быў у гэтым музеі, а назву парку зусім падзабыў. Мне здавалася, што гэта парк свабоды. Ну ладно. Окей. Дуэт великасветскага класіцызму і вытанчанай грацыі барочнай вежы. Ратуша усім сваім выглядам была абавязаная усяляць упэўненасць і бязмежную павагу самасвядомаму народу. Якія сакрэты тоюць у сваіх сценах гэты велічны помнік высакароднай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Першая гарадская віцебская ратуша да нашых дзён не захавалася. Яна была пабудавана з дрэва і спаленая ў 1620... Вось, а там знаходзіцца мост Кірова і вуліца Кірова. У нас чамусьці ўсе вуліцы насупраць вакзалу называюцца вуліцай Кірова. І там такі прыклад сталінскай архітэктуры віцебскай. Вежы гэтыя. Ну, з пункту гледжання менавіта архітэктурнага поўная хуета, але часамі было там прыемна проста прайсціся, там быў такі скверык уздоўж вуліцы. Ну, кажу, быў, блядь. Для мяне гэта быў, таму што я бачыў гэта ўсё апошні раз у годзе ў 22-м, здаецца. Чацвёртым. Падчас паўстання гараджан супраць жорсткага уніяцкага біскупа Іасафата Кунцевіча. Ён ініцыяваў ганенне праваслаўнага насельніцтва. У 1644-м... Вось, гэта таксама віцьба. Гэта вуліца Леніна. Мы глядзім фактычна на стары горад па тым же самым ракурсам, трошкі змешчаным управа. Вось тут знаходзіцца помнік Альгерду, там Успенскі сабор. Вось там недзе парк гэты і філармонія. Годзе ва ўзнагароду за заслугі падчас вайны з Расіяй кароль Польшчы і князь ВКЛ... Я не каментую ніяк проста інфармацыю дыктара, таму што мне похуй, і я не гісторык. Я магу толькі пасмяяцца над тым, як там нейкага
як там нейкаму уніяту палец у попу засунулі, тыпу, Добро на аднаўленне Я разумею цудоўна, што мне гэты відос замовілі, каб я пасядзеў і панастальгаваў па Віцебску. органа самакіравання. Ратуша уяўляла сабой прамавугольны ў плане двухпавярховы будынак з высокім чатырохсхільным дахам. Завяршалася васьміграннай назіральнай вежай. Цокальны і першы паверхі былі цаглянымі. Другі паверх і дах з вышкай былі пабудаваны з дрэва. Падлога цокальнага паверха і ўнутранага панадворка была вымашчаная каменнем. Аднак Што за пан дворак такі? канкрэтнага знешняга выгляду і Трэба казаць спадар дворак. малюнка фасада ратуша не мела ніколі. Да пачатку 19 стагоддзя будынак 4 разы выгараў дашчэнту і зноўку ўзводзіўся. Витебская ратуша, нават страціўшы наўпростую функцыю збора членаў магістрата, заставалася карыснай для Віцебску. Перш за ўсё таму, што пераважна драўляны горад меў рэгулярныя праблемы з агнём. І Віцебская ратуша, як і любая іншая, была дамінантай, адпаведна, з яе было бачна небяспеку у любым кутку горада. Адсюль і такая назва, нават сярод віцебчанаў да гэтага часу кажуць, што каланча, так называюць Не ведаю, хто так яе называе, каланча, блядь. Я ўпершыню чую назву, здаецца. Віцебскую ратушу. У вас каланча на губах. Кажуць, што гэта якраз адсылка да таго, што было ў 19-м, пачатку 20-м. Вось, а там тэлевежа, там вакзал чыгуначны. Стагоддзя выкарыстанне ратушы як пункта, як вежы для назірання за горад. Адсюль можна было далей лёгка падаць сігнал пра небяспеку і ратаваць ўжо брандмейстарам горад. Новая муравая Блядь, трэба было пажартаваць іначай пра каланчу, тыпу у вас каланча на спіне. Але ўсё ж такі дзень дурака ўжо прайшоў. ратуша падзяліла рыначную плошчу на дзве паловы, у бок якіх звярталіся адпаведна пярэдні і задні фасады. А ў пачатку 19 стагоддзя да паўночнага фасада будынка ратушы былі прыбудаваны двухпавярховыя карпусы, якія стварылі невялікі ўнутраны панадворак, забудаваны ў час чарговай грандыёзнай перапланіроўкі. У 1833 на верхнім ярусе вежы быў усталяваны гадзіннік. Яго механізм па гэты дзень на месцы. Тады ж завяршальны шацёр замянілі вежкай у выглядзе ратонды і шпілем. Мы вось глядзім на ратушу, бачым яе галоўны фасад. І заўсёды і на ілюстрацыях розных, але ж гэта складаная пабудова. Ідуць карпусы ўглыб, прыбудаваныя гандлёвыя пабудовы. Як жа я люблю БТ. Спачатку яны раскажуць табе пра ратушу як сімвал незалежнасці і самасвядомасці, пазней пусцяць у эфір Азаронка, які будзе расказваць пра трыадзіны народ і драчыць на Сталіна. Да гэта 19-й год. Тут яшчэ ранавата для Азаронка. Ён увайшоў у прайм толькі годзе ў 20-м. Гэта 19-й год, гэта перыяд, калі яшчэ нават пратэсты не пачаліся масавыя ў Беларусе. Што там адбывалася? Ну хіба што. І тое, калі былі парламенцкія выбары ў 19-м, я не памятаю, гэта быў пачатак году ці ўжо восень. Я памятаю, што ў восені пачаліся пратэсты супраць інтэграцыі. І прыкладна тады ж пачалася хуйня з каранавірусам, карацей, пачалася такая актыўная палітычная ваўлечанасць беларусаў у павестку. Але Азаронак ён стрэліў толькі ў 20-м. У 19-м, а гэта пачатак 19-го, то бок гэта зусім даўно. Гэта ў той перыяд я толькі школку скончыў. Гэта занадта даўно было.
с магазинами на першых паверхах, со складами на других паверхах. Ну а тэлебачанне беларускае ў той перыяд было ўсё ж таки трошки іншым. Гэта быў час, калі, здаецца, Марзалюк прыходзіў на перадачы на тэлебачанне у прынце з пагоняй. Ну, рэчы, якія, напрыклад, зараз сабе досыць складана ўявіць. Там дворык унутраны быў. Гэта ўсё працавала. Нягледзячы на тое, што тая самая пагоня з'яўляецца гербом Віцебскай вобласці. Была неад'емная частка гэтай ратушы. Просто мы часам не выходзім навакол і не ведаем, што там ёсць такая цікавасць. Але для людзей, якія карысталіся там 200 гадоў гэтым, яны ўваходзілі ў ратушу, праходзілі туды далі, былі ў гэтых магазинах, выходзілі на Рыночную плошчу і ўспрымалі гэта ўсё цэласна. У 1775 годзе на месцы ранейшай была пабудавана цагляная ратуша. Маша і медведь. Сучасныя культурныя гарызонты віцебчанаў. Гэты будынак, праўда, у перабудаваным выглядзе захаваўся да нашых дзён. Першапачаткова ён быў простакутным у плане і двухпавярховым, з 4-яруснай вежай у цэнтры галоўнага. Ты, блядь, гэта паўсюль панаклеена. Гэта як лістоўкі руху беларускіх нацыяналістаў, блядь, на кожным слупе. Фасада. Завяршалася яна невялікім шатром са шпілем. Корпус ратушы быў прадстаўлены своеасаблівым пастаментам вежы, а ўласна вежа ўяўляла сабой спалучэнне некалькіх розных па вышыні і дэкарацыі ярусаў, у якіх пераважалі тыповыя для барока увагнутыя паверхні сцен, слаістыя пілястры, карнізы і складаныя профілі. Сцяна галоўнага фасада і дагэтуль дэкаравана плоскімі пілястрамі на вышыню ўсіх паверхаў і прарэзана прамавугольнымі і лучковымі аконнымі праёмамі. Вежа мае крывалінейныя контуры, яе ярусы аддзяляюцца адзін ад аднаго складанымі карнізамі. Зрэзаныя вуглы вежы дэкараваны пілястрамі, у аснове якіх валюты. Яны надаюць будынку асаблівую урачыстасць і пачуццё раскошы, якія так характэрныя для барока і класіцызму. Я ведаю, яны выглядаюць як нейкія пластылінавыя хуйні, блядь, прыклееныя туды скотчам. Патрабуе, канешне, рэстаўрацыі. Для нас падзелы Рэчы Паспалітай мелі не проста сэнс, змены палітычнай карты. Гэта была яшчэ і глобальная цывілізацыйная пераарыентацыя. Мы сталі часткай расійскай імперыі, у якой не прадугледжвалася самакіраванне. Магдыбургскае права, свабода, якая цешыла шляхту і мяшчан, все гэта стала часткай гісторыі. Не лужковымі, а цыбульнымі. Празарлівы ты чалавек, Ахолев Дітлер. Усё то ты заўважаеш. Ну вось, як бы бачыце, як выглядаў контент на БТ яшчэ на пачатку 19-го году. Можна было піздануць нешта пра тое, што падзелы Рэчы Паспалітай яны змянілі цывілізацыйны шлях Беларусі, што ў Рашцы не было ніякага магдыбургскага права і самакіраванне было нашмат больш абмежаваным. Пачатак 19-го году. Я сабе не ўяўляю, каб сучасная БТ-3 выпускала перадачы з падобным зместам. Так, ратуша святое месца, толькі ў яе лішк. Лішк? Ніхуя крамола. Ну так, я ж кажу, што гэта сапраўды унікальны контент на БТ. Прычым, я звяртаю вашу увагу, ён цалкам беларускамоўны. Тут і дыктар беларускамоўны, і прамоўцы, спецыялісты беларускамоўныя. І гаворка вядзецца пра архітэктуру яшчэ да уваходжання гэтых земляў у склад РІ. Гэта 18 стагоддзе, яшчэ да падзелаў. Прывітанне, дарэчы, USLS. Рады цябе бачыць, даўненька не бачыў. У
абставінах Расійскай імперыі улада належала імператрыцы Кацярыне II, а даравальная грамата гарадам, якая быццам бы пэўную аўтаномію давала населеным пунктам імперыі, зводзілася да сацыяльнай апекі, ремонту дарог і вось такіх не вельмі, на першы погляд, прывабных як бы сацыяльных задач. Адпаведна, Віцебская ратуша, яна у новых варунках павінна была пераўтварыцца Пачакайце. погляд Бля, а тут ёсць какая-нибудь отсылка на 1918? Таму што калі ёсць, то гэта яшчэ большая крамола, чым увесь відос. Бля. Ну хуй ведае. Хуй ведае. вабных як бы сацыяльных задач. Адпаведна, Віцебская ратуша, яна у новых варунках павінна была пераўтварыцца проста ў будынак, куды ўехалі асноўныя адміністрацыйныя службы тагачаснага губернскага расійскага горада. Унутранае аздабленне будынка сучаснае, зробленае ў 80-х годах 20-го стагоддзя. Калі ратуша перадавалася ў маёмасць краязнаўчага музея, была канчаткова знішчана арыгінальная планіроўка, за выключэннем памяшканняў цокальнага паверха і сутарэнняў. Перакрыцці першага паверха трымаюцца на цагляных скляпеннях, выкананых у тэхніцы кладкі елачкай. Крыжападобнае сутарэнне складаецца з 4 распалубак, што сходзяцца ў сярэдзіне памяшкання. Усе гэтыя скляпенні звычайна перакрываюць квадратную ці блізкую да квадратнай прастору і утворваюць цэнтральную кампазіцыю. Бля, гэта ж хата правага кута. Як я адразу яе не пазнаў, просто паглядзіце на гэтую хуйню. Палубкі ў іх служаць не толькі элементамі канструкцыі, але і арганічнай часткай агульнай архітэктурнай кампазіцыі. Іх размяшчэнне... Стыдно і больно. Стыдно і больно. Стыдно і больно. Так, донатик. Стыдно і больно. Вось бачыце, які гэта жывучы мем? Усё яшчэ стыдна і больна яго чуць. Акулы гатовы заданаціў $2,5 і піша: даўно не бачыліся, вось на затравачку па 3. Так. Ну, калі там музон, то мы гэта не паставім, канешне. Што там? А, не, гэта паходу не музон. Тут ёсць копірайт, блядь. Ладно, окей. Тут ёсць копірайт, але гэта тыпу не непасрэдна музыкальны кліп. Таму я буду спадзявацца, што мяне YouTube не адпіздзіць за прагляд гэтага відэа. Давайте занясем у чаргу. 3. Так, $2,5 гэта колькі? 25 на 3. Так, гэта цалкам у нас замоўлена, нават пераплачана. 2,5. Дзякуй за донат, ты неверагодны. Вось табе сэрцайка. Дзякуй. Так, ну давайте тады паглядзім па 3. Гэта у нас відэа з каналу «Будет не больно». Называется «Белорусы у душках и не только на параде равенства в Варшаве. Про Минск, квирдажинки и хейтеров». Відос 26 чэрвеня 25 году. Дзякуй за гэтае цудоўнае відэа. Зараз паядзім. Маргінесты гіф брауні. Брауні? Гэта нейкі батончык? Брауні. По-мойму, не. По-мойму, не. Можаш мне яго апісаць? Магчыма, я ўзгадаю, але нешта ў галаву не прыходзіць. Брауні. Я звычайна ем батончыкі такія
іх прадаюць у аўтаматах, на іх напісана Energy. Energy Go On, здаецца, нешта такое. І гэта самы аптымальны варыянт, калі ты не паеў з раніцы, прыехаў на вучобу і ўзяць гэтую хуйню ў аўтамаце. Таму што там арэхі, там нейкая херня по тыпу такіх кукурузных шарыкаў, то бок углеводы таксама і салодкая. Ну, карацей, просто бярэш гэтую хуйню, бярэш, ну, не шклянашку, гэта плястыку, карацей, бярэш сабе невялічкі кубочак кавы і можна за некалькі хвілінаў зрабіць сабе такі невялічкі сняданак. Або, ў прынцыпе, пайсці з гэтай хуйнёй на лекцыю, сядзець, кайфаваць. Страўнік, канешне, ад гэтай хуйні кайфаваць не будзе, але можна снікерсы яшчэ купіць, але снікерсы даражэйшыя. Так, ура, ура, гэй, слоны. Блять, шоколадный батончик такий з м'яким бісквітом. Не, я веду Марс, Снікерс. Не, брауні я не ведаю такія. Гэта ваш украінскі ці гэта міжнародная нейкая марка? Не ведаю. Магчыма, і бачыў, але ніколі не спажываў у настолькі вялікай колькасці, каб запомніць. Так, ну што ж, давайте відэа. Пагнали. Ухваляем. Всем привет, меня зовут Вика, это шоу «Будет Привитание, не больно». Прямо ура! сейчас мы находимся на прайде Ура, Прайд! области в Варшаве. I'm so Здесь proud очень of круто, you. очень весело, мы общаемся с разными людьми, О, узнаем, почему они идут. И сейчас мы находимся на Секундочку, я не поспел подрочить. прайде области в Варшаве. Здесь очень круто, очень весело, мы общаемся с разными Блять. людьми, узнаем, почему с разными людьми. Да блять. О, все, теперь поспел. Общаемся с разными Дякую. людьми, узнаем, почему они идут и для чего им это. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк, будет не больно. Вось калі вам не падабаецца тое, што адбываецца на экране, хлопцы, я хочу вас падрыхтаваць чыста так псіхалагічна, маральна да таго, што ў вас ніколі не будзе дзяўчыны. То бок вось літаральна, калі ў вас штосьці хаця б з таго, што адбываецца на экране, выклікае прыступ хэштег рыгаю, то вы застанецеся інцэламі да канца жыцця. Я на прайде для того, чтобы показать, что мы не боимся выходить свои правы, что наш стяг налево. Дарэчы, я ж нядаўна ў Кракаве быў, што праўда, я вельмі мала па яму паходзіў, а жыў на ўскраіне, але ўражанне максімальна хуёвае. Савок горш, чым Варшава, дык яшчэ і смог ебануты. Смог. Ну, калі ты жыў зусім на ўскраінах, то там магчыма. Я жыву бліжэй да цэнтру, і тут смог гэта рэдкасць, сапраўды. Асабліва, калі цяпло робіцца на вуліцы, таму не ведаю. Не, на ўскраінах гэта вядомая справа, таму што людзі проста топяць вуглём свае памяшканні. Так, і улічваючы тое, што Кракаў знаходзіцца ў такой нізіне, аточаны узгорыстасцямі, узгоркамі, то просто ўвесь гэты смог ён збіраецца унізе, у самім горадзе. Але не ў цэнтры, чамусьці не ў цэнтры. Прынамсі, я гэтага так не заўважаю. Я калі ў Любліні жыў, у значна большай ступені смог мне перашкаджаў. Я просто зімой выходзіў на шпацыр, і просто ў мяне галава пачынала балець ад якасці паветра. А наконт саўку, ну я не ведаю, як, ну я бачыў так, ведаеш, я бачыў краем вока, як выглядае савок у Варшаве, і па сутнасці ўся Варшава гэта і ёсць савок. А ў Кракаве гэта асобныя раёны. І я не ведаю канкрэтна, у якім раёне жыў ты.
Самы цалковы раён, гэта звычайна самым цалковым раёнам лічыцца Новая Хута. Дзе канкрэтна ты жыў, я не ведаю. Ну, Новую Хуту я, дарэчы, літаральна паказваў на папярэднім стрыме, і на мой погляд нават Новая Хута выглядае лепей, чым любы савок у Беларусе. Ну, просто ў Кракаве значна больш архітэктуры цікавай, чым у Варшаве. Тут ёсць дзе пашпацырыць і мінімальна кантактаваць з цалком. А ў Варшаве гэта немагчыма проста. Ну, проста з дэфініцыі таго, чым з'яўляецца Варшава. І як выглядае старое место ў Варшаве. Калі я прыехаў у Кракаў ужо нармальна, а не па працы, сабралі б тусоўку. Проста ёсць хіба мажлівасць паехаць задармо амаль. Да можна паспрабаваць. Чаму б і не? Пішы. Пішы ў лапідарнасць. Дарэчы, я скарыстаюся магчымасцю і адрэклямую наш чат у Тэлеграме. Хто яшчэ не далучыўся і хто хацеў бы, ёсць у нас такі чатик для донатараў, і каб у яго патрапіць, вам трэба падпісацца на Патрыёне, здаецца, на ўзроўні мецэнат. Гэта $2 ў месяц. За $2 ў месяц вы патрапляеце ў наш эксклюзіўны чат, дзе сядзяць удзельнікі конфаў на стрымах, сядзяць проста донатары, і там бывае весела. Там вось гэты наш маргінезны шабуш увесь сканцэнтраваны. Просто вось абіцель зла. Таму каму цікава, падпісвайцеся на Patreon, і я з вами скантактуюся. Спасылка ў апісанні, як гэта водзіцца. Наконт смогу ты проста ў цэнтры яго не бачыш. Я жыў на 10-м паверсе, і калі я паглядзеў на горад раніцай, то ахуеў ад дымкі. Плюс увечары казяўкі з носу з чорным пылам выходзілі. Ну, па-першае, раніцай гэта можа быць не смог, гэта можа быць проста туман. Таму што вільготнасць вялікая раніцай. А тое, што ў цябе былі казяўкі з носу з чорным пылам, я у ахуе, блядь, у мяне ніколі такой хуйні не было. Скажы, калі ласка, дзе ты жыў, калі не сакрэт, таму што гэта выглядае проста як чарговая cool story. Паходу, цябе, ведаеш, цябе па працы пасялілі ў нейкую шахту ебаную. Іначай я не ведаю, як гэта патлумачыць. Так, Краків в низині знаходиться. Ну, так, я і сказаў, што ён знаходзіцца ў нізіне. Проста у цэнтры людзі асабліва не топяць памяшканні вуглём, а на ўскраінах так. Хто жыве ў сваіх дамах, у каго ёсць такая магчымасць тапіць вуглём, той топіць. І адтуль увесь гэты смог спускаецца потым, але да цэнтру гораду, ну, даходзіць рэдка. Бывае, канешне, асабліва у такія марозныя зімы, але не часта. Не часта. Нам, і што мы яскравыя, мы крутыя, мы слейныя, нас мега шмат, і мы ўвогуле бясконца прыгожыя, менавіта яскравыя. Для меня важна роўнасць, каб все люди былі роўныя. Так, для мяне таксама. Тым ліку важна паказаць, што беларусы таксама удзельнічаюць і змагаюцца за волю. Ну, асабліва пасля падзеі ў Вільні, яшчэ важней. Ну, я так збіраўся прыйсці. Вось у гэтага чалавека 100% ёсць дзяўчына, а ў вас няма, таму што вы парвачкі і цэлы. Яшчэ важней. Вось. Нахуя топыты вуглем еш дэрэвына? Ну, вуголь проста таннейшы. Апошнім часам сітуацыя шмат паправілася. Калі я ў 16-м годзе жыў на МС АГХ, то раз адчыніў в акно і ледзь не здох. Ну, магчыма. Я жыву ў Кракаве з 23-го. Так, з 23-го году я жыву ў Кракаве. З восені 23-го. І, магчыма, сітуацыя ў параўнанні з 16-м сапраўды змянілася. Хуй ведае.
Норм прыкид у змагаркі за волю. Да, по-моему, охуительный. Я б толькі... Калі б, ведаеце, калі б не прыходзілася турбавацца аб меркаванні грамадства, то я б так і хадзіў сам. І хацеў бы, каб усе людзі так хадзілі па вуліцы. Не просто так перыядычна за цічышку адзін аднога, так, ведаеце, неўзначай просто так ручкай праводзілі пальчыкамі па цічышках, па доечкі, малачко. Гэта тое, што мы любім. З них відродить Беларусь. Район Домбі я жыў. Домбі? Што гэта за район такі? Домбі. Краков. Ну-ка. А гэта каля вось гэтай платыны, правильно, на Вісле? Ну, не ведаю. Гэта, дарэчы, не тое, каб далёка ад цэнтру. Але тут ёсць нейкая прамысловая хуйня недалёка. І, магчыма, у гэтым была прычына твоих козюлек з чорным вуглем. Не, ну глядзі, вось я зараз покажу аўдыторыі гэтую хуйню. І вось скажыце мне, што гэта пиздец які савок. Ну, сур'ёзна, тыпу, блядь. Бывала значна горш. Гэта я літаральна увёў у пошуку Домбі Краков. Вось. Ну хуй ведае. По-моему, Варшава значна горш выглядае, нават у цэнтры, блядь. А гэта нейкая райская старана, ёбаная. Просто паглядзіце на гэта. Я гатовы там нават на вуліцы жыць. Блядь, аку вы гатовы? Ты выёбваешься занадта. Усё гэтым шэйхам не падабаецца пастаянна. Усё ў іх нейкія казюлькі няправільныя, блядь. І савок ім не падабаецца. Варшавякі, блядь, сраныя, прыехалі, понапрыязджалі, блядь, кунігасы. Саўковая забудова з хрушчовак ды 10павярховак. Ну, мы бачылі толькі што гэтую забудову, гэта выглядае не так страшна. А вось Варшава, блядь, не ведаю, якія раёны ёсць у Варшаве. Давайте просто напишем Варшава. Блоки. Блять, это просто страшно, нахуй. Поглядите на гэтую дзічыну. Вось вы стали по таким жить? Просто, что гэта за хуета, блядь, такая? Что гэта, блядь? Что гэта, блядь? Вы просто поглядите, ёпта. Так, блядь, так выглядае Варшава, блядь, сука, блядь. Ёбаная, блядь, сука. Сука, блядь, дедушка чуть не умер от приступа. Что это такое, блядь? Город Витебск. Сейчас будет обзор на ратушу, ёбаную. Что это такое, блядь? Что это? Дедушка Маргинес сейчас умрет, блядь. Пиздец, блядь. Это, по-твоему, не совок, блядь. Ёпта, блядь. На Домбі Краков пиздец, просто обосраться. Козюльки черные из носа. Пиздец. Вось таму і нельга верыць водгукам беларусаў про нішто, блядь, абсалютна. То бок пачуеш беларуса водгук про Кракаў, што яго казюлькі чорныя вылазілі з ануса, і будзеш потым сапраўды жыць з думкай, што гэта так і ёсць. А апынецца потым, што чалавек просто, блядь, занюхнуў засушаны кал сваёй цёлкі.
ці яшчэ якую-небудзь такую хуйню, што ён з'еў нейкую хуйргу з дадаткам вуглю, і ў яго просто скура пачарнела. Не, вось меркаванне, сярэдняе меркаванне беларуса выглядае так, на яго трэба класці хуй. Цэнтр мне спадабаўся менш за ўрослаўскі, але зноў ж такі я амалт. А я ябалт. Амаль па ім не ходзіў, таму дапускаю, што гэта проста ўражанне, а дэ-факта ён не такі. Ну я ва ўрославе не быў, не магу параўнаць. Але мне здалося, што будынкі нейкія незадбаныя, шмат жулей на вуліцах, шмат смеццяў. Ну, Кракаў ён сапраўды валодае найбольшым даўгом у бюджэце у параўнанні з усімі гарадамі Польшчы. Гэта такі, так. Ёсць такое, што грошы выдаюцца на ўсялякую хуету. У прынцыпе, у Польшчы толькі ў 18 годзе падпісалі закон, які абмяжоўвае мэраў у тэрмінах іхніх кадэнцыяў. Тэрмін гэта і ёсць кадэнцыя. Які абмяжоўвае колькасць тэрмінаў для іх. То бок да 18-го году можна было пераабірацца бясконцую колькасць разоў. І ў Кракаве быў, здаецца, на працягу 20 год адзін і той жа мэр. І толькі ў 18 годзе гэтаму прыйшоў канец. Вось нядаўна, здаецца, у годзе ў 24-м ці 23-м абралі новага мэра. Але да 18-го году можна было пераабірацца неабмежаваную колькасць разоў. Ну і адпаведна на Кракаве гэта сказалася, на жаль. Бля, ён ніхуя не так выглядаў, як на тваіх фотках. Вось так выглядаў раён хутчэй. Бля, дарэчы, голас падобны рэальна. Бля, лінк не выслаўся. А вось. Это линки ваши. Я всегда говорил, что Игорь Линк пидорас. Никаких линков пидорских в моих чатах не будет. А теперь давайте посмотрим на людей, которых пидорами назвать, ну, никак просто нельзя. Это просто гонор нации. Давайте. Ну, я так збирався прийти. А чи можете ви для цього є дійсно неправильно? Вось і Шаўроў пры парадзе. Potrzebujemy się wspierać nawzajem. Parada jest bardzo ważna, bo mamy jeszcze dużo drogi. Tego, takie same prawa jak normalni ludzie. Jest to jest piękne widowisko, ale każdy się zebrał, zobaczcie. No tak naprawdę parada to jest Столькі свабодных прыгожых людзей. ale najbardziej kolorowo. Нарэшце мы пабачылі, як нас шмат. Для того, щоб підтримати людей, які з нами не мають ровно того. Ну, то бишь, это может быть пенсионеры, то может быть и колясочницы. Так. И Просто быть... одни пенсионеры и колясочники. Я не знаю. Куды не погляди. То может быть люди с нетрадиционной такой... Як это кажуть? З нетрадыцыйнай адоранасцю. Так, пакуль мяне не было, у цябе адбыліся стрымы з Пракопчык ды нейкім Олегам Фрэнам. Будзе што паглядзець. Выглядае як топ-кантэнт. Ты нават сабе не ўяўляеш, наколькі ты маеш рацыю. Вось, абавязкова паглядзі гэтыя стрымы. Просто цалкам. Без перапынкаў. Я раю гэта зрабіць яшчэ, ведаеш, залпам. Спачатку з Олегам Фрэнам, а потым з Лізай Пракопчык. Я пакуль што не ведаю, ці ўдасца нам арганізаваць дэбаты. Былі такія пляны, ёсць праблемкі такога палітычнага характару. Не ведаю, ці ў нас атрымаецца зладзіць
дыскусія. Спадзяюся, што так. Але гэта не ад мяне залежыць, на жаль. То бок я гатовы даць пляцоўку, але не ўсе ўдзельнікі, так бы мовіць, на гэта пагаджаюцца. Хаця нібыта папярэдняя згода была. Погляду, может быть, так. Ну и мы пришли подпрымать. Такое значимое событие, праздник свободы, праздник себя. Давно не читала. Ура! Хотела ли бы ты, Свобода! чтобы такие прайды проходили в Беларуси, и что должно случиться, чтобы они там проходили? Я думаю, лепш Прокопчык спачатку, каб градус не паніжаць. Ты мяне абражаеш, слухай, там градус нормальны. Конечно, я бы хотела, чтобы такие прайды были в Беларуси. Я лічу, што Прокопчык і Олег Френ, яны знаходзяцца на адным узроўні дыскурсу. Я не буду озвучивать вслух, что должно произойти, я думаю, так понятно. Я не буду агучваць, што я не буду агучваць, з кім трэба паступаць, як малады лорд Рамзі са сваімі палоннымі. Ну, потому что для меня период опасных событий, которые происходит в мире, когда буквально происходит некий объем там правых сил тьмы, консервативных. Фу, правые силы, фу, консервативные, фу. Очень важно поддерживать своих друзей. Ну и как бы, в принципе, я монархист. Для нас такая вещь, как Монархіст? А, то-то я гляджу у яго такія, ведаеце, чорна-жоўтыя колеры на ягонай спадніцы. против имитации, это как бы базовые достижения. Что повинно Гэта база, я лічу. Просто з Олегом Френом нібыта зусім пиздец нейкі, судзячы па чаце. Да не, нормально. что в Беларуси так само проходили... Я лічу, струмы былі в некаторым сэнсе падобныя. Маргінезікі адурэлі з гэтай прыкормкі. И прайды. Мы павінны адабраць свае правы на прайды, бо правы не беруць, правы адбіраюць, усе пра гэта ведаюць, але я веру ў тое, што аднойчы ў Беларусі будуць праходзіць не толькі прайды, але і дажынкі. Роўнасць для мяне... Не толькі прайды, але і дажынкі? Ніхуя сабе. Гэта магчымасць хадзіць па сваім А зараз штосьці перашкаджае дажынкам? Я просто так пільна не сачу за навінамі. Дарэчы, хто вот для адміністрацыі Ютуба на ўсялякі выпадак гэта мужчынскія саскі. То бок тут ніякай парнаграфіі. Незалежна ад Гэта таго, ўсё што ты думаеш. мужчынскае, такое братэрскае, Іншае. мужикоўскае, хлапечае. Гэта пра магчымасць уступаць з чалавекам, якога ты кахаеш, незалежна ад таго, Яе нават завуць, яго нават завуць Паша, таму... гэта думае захват. А роўнасць для мяне гэта воля, гэта магчымасць жыць абсалютна разнастайнае жыццё. Белорусам свободы. Я хочу, чтобы белорусы перестали сраться, потому что это так делают Так, только лепей ссаться ўсё ж таки. российские оппозиционеры. Не надо повторять, пожалуйста. Что не надо повторять? Я хочу, чтобы белорусы перестали сраться, потому что это так делают только российские оппозиционеры. Не надо повторять. Ну так, только российские оппозиционеры срутся. Ура! Прыгожие вольные жанчыны, колькі прыгожих людей, класс, ура! Я хочу, чтобы у вас все было Круто. хорошо, у нас все было хорошо, у украинцев, казахстанцев, и вообще, чтобы наконец-то наша часть света начала жить нормально и радужно. Да, мы против какого-то государственного принуждения, но при этом я лично выступаю за активное просвещение, да, за какую-то социальную работу. И, ну, мне кажется, в 2025 году, ну, гомофобом быть достаточно стрёмно. Ну, Так как это гомофобов, блядь. Задушил бы своими уластными руками. потому что Кожного гомофоба, блядь, страхнул бы в задницу. всех свобод, да, А якая ў яе чыстая, плывучая мова такая, ведаеце, патошная. Яе просто вось з гэтага прайду і да мяне на стрым вяшчаць гадзінамі. гомофобией вот, занимайтесь где-то дома, да, чтобы никто этого Так, не видел. дома сваёй гомафобіяй займайцеся. Не надо это вот все. А мы вас, гомофобаў, трахаць у задніцу будзем публічна, запомніце. Просто я буду асабіста трахаць кожнага гомафоба у ягоную гомафобскую задніцу, блядь. Пячилась. Стоп!
Мы покажем вам, что зрабіць чалавека геем немагчыма, трахнуўшы вас у задніцу. Стацца, чтобы в Беларусі таксама прайшлі парады роўнасці, вось як тут. Ой, ну там шмат умоваў. Ну, сэнсе, каб сышоў Лукашенко, каб сышоў Пусін, каб Пазняк гэты сышоў нарэшце, перастаў брудзіць кроў беларускаму народу, беларускаму вольнаму ЛГБТ народу. Дэмакратія, думаю, такое мажліва, таму што, в прынцыпе, это не патрэбны дазвол, это просто права людзей збірацца на маршы, калі нікому не пагражаюць, то праводзіць такі марш роўнасці. Што ты можаш сказаць гомафобам? Там, адукуйся. Правильно, ура! Адукуйтеся, гомофобы, блядь, пидорасы. Я лишу, что кожный гомофоб это пидорас, блядь. И гомофобы все пидорасы, блядь. И негры, ёбаные. Чому правий рух довго маргіналізувався? Не ведаю. Тому что правый рух это гомофобы, блядь, пидорасы, конченые люди, консерваторы. Усіх их треба просто, блядь, знішчаць фізычна. Все в ваших руках. Все ж таки... Хто не захоча адукавацца, таго мы адукуем, блядь, анально, нахуй. Калі... Досуха, мы вас адукуем, блядь, досуха у вашей задницы без смазки. Геи, да, ну, такая, атрымліваюць там роўныя... Кожнаму гомофобу по гею, блядь, каб вас нарэшце выхавалі свабоднымі людзьмі, блядь. Вы з гетерасексуаламі, то гетерасексуалы нічого не губляюць. То, як бы, я не ведаю, чым у вас праблема у них. Что ты скажешь гомофобам? Гомофобам я скажу, што яны гомофобы геть. Поле не будуць такія слейныя, як мы. І пакуль у них няма сваіх фембояў, пакуль у них няма сваіх драг-квін, у них няма... Блять, а у нас насамрэч ужо ёсць свае фембоі. Толькі гэта жаночыя фембоі. Шансаў супраць нас. Мы ўсе прыгожыя, мы ўсе бліскучыя, у нас самы класны глітер на тварах. І ўвогуле, у канцы канцоў мы пераможам. А ў нашых жаночых фембояў толькі клітер і перыядычна ён сядае на нашыя твары, але мы ўсе інцэлы, таму здараецца гэта вельмі рэдка. Светлыя, мы пазітыўныя, мы класныя, і нас вельмі шмат. Ну, светлые, я не ведаю, гэта нейкі расізм, по-моему, з боку Пашы. Потому что сярод нас не толькі светлыя, сярод нас і цёмныя. І усе колеры, так бы мовіць. Мы, у прынцыпе, мы не бачым гэтых колераў, гэтых адценняў. Сярод нас разнастайныя, вось, так скажем. Ура! Ажно вочы заслязіліся ад шчасця. Ну вось гэта лішняе было, гетэрасексуальныя стасункі нейкія, мы такое не ухваляем. Фу, блядь. Пиздец. Осуждаю пропаганду нацизма от спадара Берковича. Так. Поглядели відэа. Так, нас много, и мы идем на Минск. Так. Вось гэтых цудоўных людей бы да ў акопы. Я думаю, мы давно б ужо каталіся б на белых абрамсах по Чырвонай плошчы. Таким чынам фармуючы наш нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Так, слухайте, адыйду яшчэ на хвілінку пассаць, і мы працягнем глядзець відэа. Можете пакуль что-нибудь спытаць, что-нибудь написать цікавае, або задонатить. Вось, а я пойду посикаю.
Так, я спадзяюся, што вы не чуеце лішніх гукаў на заднім фоне. Калі яны ўсё ж такі ёсць, напішыце. Я зачыню акно. Текс, давайте працягваем, што там наступнае ў нас. Донаты, дарэчы, былі яшчэ. Донаты. Донатаў не было. Окей, а гэта значыць, што мы вяртаемся да відосу пра ратушу. Вось, паглядзелі. Трэцюю чаргу. І зноў да хаты Няуса. Да хаты Няуса, так. Не продаецца хата правачкоў. Правацкі дом не продаецца. Пагналі. Памеры падпарадкаваныя адзінаму рытму. Такія скляпенні цалкам абапіраюцца на сцены, раўнамерна пераносячы нагрузку паверха па ўсім перыметры корпуса будынка. Другая полова 18 стагоддзя Каб мама Няуса могла зайсці там і нічога не абвалілася. архітэктуры Беларусі праходзіць пад знакам віленскага барока. Віленская барока, калі хочаце, гэта ўжо трэцяя ступенька ў эвалюцыі гэтага стылю, калі не хочу. Ён набыў максімальную колькасць мясцовых рысаў. Віленская барока, у адрозненні ад барока, напрыклад, у Італіі, Іспаніі, было больш халодным, паўночным, вытанчаным, то бок не было кров. О, а вось тут знаходзіцца Віцебскі, гэта, яго называюць Белы дом, вось там, за амфітэатрам. Там знаходзіцца Віцебск-облсполком, здаецца, гэта называецца. Карацей, Віцебскі абласны выканаўчы камітэт. Віцебск аблвыканкам, вось, калі па-беларуску. А вось тут злева медыцынскі універсітэт. У накірунку ракако і пампезнасці і пышнасці наадварот досыць халодна, падкрэслена, стрымана. Стылі барока і класіцызм сталі непасрэдным развіццём ідэй 17 стагоддзя, пачатку новага часу. Стыль барока быў закліканы прадэманстраваць раскошу і багацце. Яму ўласціва падвышаная эмацыйнасць, дынамізм, ірацыяналізм і экспрэсія, у той час як для класіцызму характэрны увасабленне лепшых узораў антычнасці і высакародная прастата. Барока трансляваў параднасць і напышлівасць, прасторавыя ілюзіі, што скажаюць прапорцыі будынка, а класіцызм раўнавагу, гарманічнасць прапорцый і функцыянальнасць. Што датычыцца класіцызму, вось гэты пласкасны фасад, які мы бачым, унізе зроблены зараз, ён з 19 века прыйшоў раўнаважаны, такая сівая кампазіцыя, направа-налева, аднолькава, усё з ім зразумела. Мне крышку шкада, вядома, што трэці паверх з'еў пачатак гэтай вежы. Вот цікава было, як я пра гэта казаў. Гэта вежа вырастала з гэтых двух. Але я думаю, у сучасных умовах можна проста здымак закінуць у аішку, і ён прыбярэ, блядь, трэці паверх, каб можна было ацаніць маштаб вежы. Шла надалей. А вежа гэтая асаблівая. Тут плоская, а вежа, яна не мае плоскіх сценаў. Яны вогнутыя. Вежа сармат. Але, калі вогнутая сцяна, дык што ж будзе на вуглу? І тут вогнутая, і востры вугал. І што робяць майстры? Яны зразаюць вастрыню гэтага вугла, і там такія плоскія кавалачкі сцяны. Мне здаецца, там пілястрачкі ёсць такія на гэтых. Ну, такі элемент, які замацоўвае, потому што, ну, ўсё ж такі па флангам нешта павінна быць. Якія тут карнізы трымаліся. Барочныя карнізы, мы іх называем крапаваныя. То есть яны трошки вот ідзе карніз, потом пашло заглыбленне, потом яно адразу пашло наверх. А гэта узбагачае формы, таму што тое ж соніка па-рознаму тені атрымліваецца, па-рознаму адкідваецца. І ўвесь час гэты фасад жыве.
бо тени рухаюцца по гэтым фасаду. І розная вышыня гэтых ярусаў, розныя памеры апон тут, усё гэта працуе на вобраз, які павінен быць. Характэрныя дэталі барока – гэта багатая ляпніна, вычварныя ўпрыгажэнні, балкончыкі і эркеры, а яшчэ вялікая колькасць раскраповак. Гэта калі адрезак сцены вылучаецца наперад або назад. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, яшчэ донат. Так. Донаты я люблю. Ура! Донаты! От свободных людей, ЛГБТ-донаты. Аковы гатовы задонаціў $2 і піша для агульнага развіцця па 3. Ну давай. Все ж таки нам трэба адукавацца. Гэта правильно. Гомофоб, адукуйся. Так, $2. Гэта атрымліваецца колькі па часе? Прыкладна 7 хвілінаў. Давайте полічым. 20 на 3. 6. Карацей, 6:40. Что там за видос? Так, гэта цалкам. Відео з каналу Арсенал Ведзе. Называется «Как получить разрешение на оружие в Польше для иностранца». Глядим. Доброго дня, мене звати Женя. Хочу поділитися з вами такою інформацією, як отримати дозвіл на зброю в Польщі для обцекрайовців. Тобто не має значення, з якої іншої країни ти, але ти проживаєш в Польщі і маєш бажання займатися там стрілецьким спортом, мисливством, нема значення. Так. Розкажу вам просто свою історію, через що пройшов я і що я для цього всього робив. Я пройшов афганську війну. Першим пунктом це буде так, бути членком клубу стрілкового щонайменше 3 місяці. Зараз хлопці казали, що можливо були зміни, що потрібно бути місяць, і після місяця... Відос, коли що 20 травня 24 году, я не ведаю, наколькі він актуальний. Можеш здавати екзамени. Другим пунктом, щоб все це було, скласти потрібно теоретичний екзамен і практичний зі стрільби. Це все робиться після того, як ти цей період пробув членом клубу, там 3 чи місяць, складаєш цей екзамен. По удачному складанню екзамена ти складаєш теоретичний, і там будуть такі питання, не складні, але трохи їх завчити можна легко. І буде практично зі стрільби, як спортивний пістолет, КБКС і помпка, дробовик попросту по-нашому. Коли ви складаєте вдачно екзамен, ви достаєте в своєму кабінеті. Ви чуєте музику на фоні? Сподіваюся, що ні. Але коли чуєте, напишіть. Забув сказати. Пишуть, там, до речі, літерально сьогодні вийшов у Шабу відос. Ну, можеш замовити відос Шаби, я не супроть. Свій особистий кабінет, так як бути членом клубу. До речі, ти не чув новини, у нас тепер нових два банки з'явилися. Банк біології і банк відосів, які я сам би поглядів. І у тим ліку у моїм списі відосів, які я сам би поглядів, є відос Шабухи. Один з недавніх. Ви достанете в особистий свій кабінет. Чувать, на жаль, блять. Треба тоді окно зачинять. Ай, блять. Як заебали люди
якія не могуць музыку слухаць у навушніках. Вось просто да глыбіні душы. Вы найгоршыя людзі. Я хачу, каб вы, блядь, пераламалі сабе ўсе свае пазваночнікі на сваіх танцах ебаных. На сваіх слэмах. Вось. Так. Вось я лічу, калі ты бачыш чалавека, які танчыць публічна, яго трэба просто... Яго трэба адразу адукаваць, просто перманентна. Каб у яго на ўзроўні імпрынтынгу адбывалася імгненная памяць. Як сябе трэба паводзіць у публічных месцах. Отримуєте такий патент, що ви здали екзамен. І коли ви достанете цей патент, просто вось атрымліваеце права на зброю і генерувати там же в тому своєму особистому кабінеті ліцензію заводника. Це ліцензія на спортивну стрільбу. Корисне відео, насамрэч, я так подумав. Ви повинні зробити лікарські справки, бадання медичні. Це прості справки, такі як, наприклад, це є вони окуліст, психолог, психіатр. І там ще, здається, одне чи загальне, що висновок має бути. Точно не пам'ятаю, якщо що, може хто знає, поправить. Потім, коли ви ці справки всі зробили, ви заповняєте внесок. Внесок там не складний, в кожному воєводстві може трошки відрізнятися по-разному, ну, принцип один той самий, що одне й те саме. Тобто ви заповняєте внесок, додаєте до нього такі документи, як патент стрілецький, який ви одразу в вашому кабінеті є, ви його згенерували, його скачали. Ліцензію заводника спортивну так само, що ви згенерували, достали. Лікарські бадання, що ви так само ж зробили, це все підтягнули. Та оплату за послуги оплату за послуги та промеси на зброю. Цікаво, калі у мяне знойдуць гемарой у задніцы, ці мне выдадуць права на нашэнне ствола, каб можна было працягваць засоўваць сабе падоўжаныя прадметы ў задніцу. Але нешта мне падказвае, што гэтае пытанне застанецца без адказу. Оплата за послуги, я не пам'ятаю, там 500... Я просто пасля папярэдняга відэа вырашыў не хавацца больш. Я выходжу з шафы і хачу атрымаць дазвол на зброю менавіта з вышэй указанай прычыны. 500 з чим-то злотих. Ну, ціну не буду казати, бо не пам'ятаю, направду. І промеси. Промеси там коштують щось в районі 17 чи 15 злотих за штуку, а промеси це так зване розрішення на оружие, що коли ви приходите в магазин купувати собі зброю, вам дають таку промесу. І по цій промесі ви маєте право купувати зброю. І оцей комплект документів ви висилаєте все поштою до ВПА у вашому воєводстві. Після чого до вас приходить дільничний, має прийти дільничний, як ви відправили лист, там в течение, по-моєму, там 7 днів чи 2 тижнів, не пам'ятаю, ну прийде до вас дільничний і порозмовляє з вами, з вашим сусідом, які у вас там відносини в сім'ї, як ви себе характеризуєте, сусіди, він обов'язково з ними порозмовляє. І він зробить зі своєї сторони такий, так само лист, ну вашу характеристику як людина. То якщо хтось бажає, то в добрих так, стосунках з поляками, з своїми сусідами, краще за все попередити їх за це, щоб дільничний просто прийшов, якщо навіть він буде приходити спитати сусідів, то сусіди будуть якби знати і не переживати, бо люди різні бувають. Одні можуть сказати, зачем тобі іностранцю оружие там у нас в стране, а тобі просто це, ну, надо, скажімо так, бо тобі це понравилося, твоє таке хобі. І коли він це з вами порозмовляв, зробив зі своєї сторони цей лист, він відправляє це все до ВПА. І це займає по-різному в різних випадках, може там тиждень, може 2. І вам прийде зворотній лист з ВПА з відповіддю. Або ви достанете свою завітну таку червону книжечку, де буде написано, господі, я вже не пам'ятаю,
Якщо що, наповню, прочитаю, бо з собою документів немає. Достанете червону книжечку, достанете свої промеси, і це буде вважатися те, що ви вже можете спокійно брати, купувати собі далі сейф, зброю і все, що ви хочете. Якщо комусь інформація буде полезна, пожалуйста, напишіть, розкажу, що далі, як це відбувається, там, купити сейф, оружие. А так, поділився тим, чим знав, може щось не так, то поправте. Дякую. Буду вдячний за інформацію. Гарного вечора всім. Текс, ну ви зрозумілі, карацей, що, па-перше, дазвол на зброю у Польшчы працуе досыць, блядь, заёбна. Ён яшчэ не агучыў цану, так бы мовіць, у колькі тысяч злотых вам абыдзецца такое права на нашэнне зброі. А там іх, здаецца, некалькі тысяч. То бок, як на кіроўчае права да аўтамабілю. Каб вадзіць машыну. Гэта першы аспект, што сама практыка, сам працэс атрымання права на зброю хітра выебаны. Дык яшчэ да таго ж, вы павінны гэтую зброю захоўваць у спецыяльным сейфе, блядь. І насіць яе просто так, ну... Не ведаю, ці можна яе насіць у прынцыпе. Цалкам магчыма, што не. То бок там павінен быць спецыяльны кантэйнер, я так разумею, для яе пераносу. Гэта з аднаго боку. З іншага боку, калі вы паспрабуеце з дапамогай гэтай зброі сябе абараніць, то згодна з польскім правам вам пиздец. І адзінае, што можа вас выратаваць у такой сітуацыі, гэта суддзя, які паглядзіць на вашу справу і вырашыць, што ваша самаабарона была адэкватнай. То бок, што пагроза для вас была настолькі вялікая, што ў вас не было ніякага іншага выбару, акрамя як страляць у злачынцу. Такія кейсы сапраўды былі, і сапраўды людзей, якія абараняліся нават са зброяй і для якой не трэба дазволу, так званая чорна-порахавая зброя, якую можна купіць проста, нават будучы іншаземцам. Проста заходзіш, купляеш, гэта такія рэвальверы, гэта зброя, якая была прадукаваная да 1800 нейкага там году. То бок гэта старыя такія рэвальверы, якія літаральна працуюць, блядь, з порахам. Я не ведаю, як дакладна выглядае працэс, то бок там, па ідэі, трэба патроны спецыяльна загружаць, потым забіваць іх, блядь, там порахам, такой спецыяльнай палачкай. Калі я не памыляюся, магчыма, я просто не разбіраюся ў зброі, але у маёй свядомасці гэта неяк так выглядае, у маёй фантазіі. І патроны таксама для гэтага можна купіць да такой зброі. І вось наколькі яе можна адкрыта насіць, я не ведаю. І наколькі схавана таксама можна яе насіць. Але дакладна былі кейсы самаабароны з такой зброяй, і сапраўды суддзя апраўдваў. Але, зноў ж такі, гэта быў не мясцовы суддзя, гэта быў, блядь, вярхоўны суддзя Польшчы. То бок, калі у вас будзе справа разгляд самаабароны з ужыццём вагнепальнай зброі, то каб вас апраўдалі, вам прыйдзецца дайсці да самага верхняга ўзроўню. Таму што на нізавым узроўні, як я ўжо сказаў, вам пиздец, блядь. Калі вы недастаткова моцна прыкладаеце вымаганняў часу, там, сродкаў, добрых юрыстаў, каб вас бараніць, то вам пиздец, блядь. Калі вы будзеце зброю гэтую ўжываць у цэлях самаабароны. На жаль, гэта выглядае так. Дарэчы, я ўзгадаў, здаецца, для таго, каб насіць гэтую зброю, каб не толькі захоўваць яе ў сейфе, але і насіць з сабой, трэба давесці, што твайму жыццю непасрэдна нешта пагражае. Вось, напрыклад, прэзідэнт Польшчы, кароль Наўроцкі, ён носіць зброю, таму што ён знаходзіцца ў вышуку ў Расіі. І гэта з'яўляецца падставай да таго, каб насіць зброю і яе у выпадку чаго ўжыць.
А такі палітык, як Славамір Мэнсон, не валодае правам да нашэння зброі, таму што ў яго вось такой небяспекі нібыта няма. Гэта просто пиздец, блядь. Права на зброю ў Польшчы гэта савок. У Польшчы літаральна зброі, адзінак зброі на грамадзяніна меншы, чым у Нямецчыне, меншы, чым у Беларусі. Я ўжо не кажу там пра Украіну. То бок літаральна меншы, чым, здаецца, ва ўсіх суседзяў у Польшчы. І гэта турбуе. Гэта турбуе, шчыра кажучы. Я хацеў бы, каб права на зброю ў Польшчы легалізавалася. Хаця б як у Чэхіі. Хаця б на ўзроўні Чэхіі. Так, ну, так. Блять, не здивований, що про зброю в Польщі говорить Укр. Не, ёсць такі сайт, называецца, здаецца, Turchin.pl. Давайте я скажу докладно. Ёсць такі Анджей Турчин. Не, называецца tribun.org.pl. Але гэта сайт Анджея Турчына. Гэта, карацей, форум пра зброю. Вось так ён выглядае. Тут ёсць... Дарэчы, я не ведаю, наколькі актыўна ён вядзецца. Тут нейкія паведамленні 23, 24. Якая тут актуалачка? Ну, карацей, апошні артыкул тут быў 25 верасня 24 году. Але інфы тут сапраўды досыць шмат усялякай. Як юрыдычнай, так і проста адукацыйнай пра зброю, усялякія спасылкі на літаратуру пра зброю, разбор юрыдычных кейсаў самаабароны з ужыццём зброі, разбор таго, як розныя партыі галасуюць у справе збройнай. Вось, напрыклад, Качынскегу не бэндзе в Сейме пільнувала вынайęta przez партія ўзброёна охрона. Ну, гэта трошки пра іншае, але... Ёсць тут, карацей, пра польскія партыі ў кантэксце зброі. Дарэчы, Анджей Туршын, сам ён гігабазаваны чал такі, вельмі амерыканафіл, вельмі амерыканскафільных поглядаў прытрымліваецца. Ён за ЗША, за зброю, за свабоду слова, блядь, за Ізраіль, супраць рашкі-парашкі. Ён... Я не ведаю, карацей, вось любое пытанне, што не назаві, просто базун. Ён і Берковіча лічыць просто аглобляй ебанай за ягоныя дэманстрацыі ў сойме нядаўнія. Падпішыцеся на X Туршына, калі вы, у прынцыпе, карыстаецеся X-ом. Вельмі раю. Няшмат ёсць такіх правых спікераў у Польшчы. Хаця вось акурат Туршын, ён ужо не зусім актыўны спікер, але прынамсі пра некаторыя гучныя падзеі выказваецца. Вось мала ёсць такіх сапраўдных польскіх правых спікераў. І кожны з іх, ён просто павінен берагчыся, як зеніца анальнага вока, блядь, вашага і вашай мамашы. Вось. Вельмі раю, што да контенту палякаў пра зброю. А яшчэ ёсць каналы на Ютубе. На Ютубе ёсць каналы. Што я такое бачыў на Ютубе аднойчы? Вось гэты канал. Вось. Канал «Анатомія броні пальнай». І вось тут вы можете бачыць відосаў досыць шмат. 278 відэа. Ну і тут і літаратура пра зброю абмяркоўвалася, і сама зброя, хутчэй за ўсё і пра юрыдычныя аспекты тут ёсць таксама. Вось, пра усялякія
усялякія таргі, як гэта перакласці, карацей, блядь, ну, карацей, распродаж зброі. Вось пра літаратуру цэлы плейліст ёсць. Пра тое, як чысціць зброю, блядь. АСМР, блядь, са зброяй. Карацей, не, ёсць польскія каналы, якія на гэтым досыць моцна засярэджваюцца. Таму не толькі украінцаў такой цікавіць. І гэты канал, ён нашмат больш падпісоты сабраў, чым той украінскі. Там 11 подписчиков, блядь, было, здаецца. Так. Так. Арсена Уведзе. 11 подписчиков. Один видос на канале. Там, ну, не перабольшвайце свой уплыў на медыйку, датычную зброю. Так. Ну там паменш па грошах усё ж такі чымся на аўто, але агулам так і сама зброя і амуніцыя каштуе нямала. Таму бечы адразу нахуй. Не, ну гэта было б акурат норм, калі б трэба было проста выдаць шмат грошай. Але ты выдаеш шмат грошай і па выніку цябе проста наёбваюць. Ты гэтую зброю можаш толькі дома захоўваць у сейфе, гэты крынж. Наконт нашэння, калі дазвол спартовы, то можна насіць заладаваны пісталет схавана, і толькі схавана. І толькі ў транспарт нельга са зброяй. Ну, ахуительна проста. Вельмі ліберальна, нахуй. І наконт страляніны ды суду гэта ўжо даўно не так. Калі пачытаеш кейсы, сітуацыя змянілася даволі моцна за апошнія 10-15 гадоў. У сэнсе ў горшы бок змянілася. Ну, не ведаю, я бачыў разборы кейсаў на гэтым сайце. Не памятаю, з якіх гадоў яны былі. Я не юрыст. Але я хачу зброю не тое, каб дзеля самаабароны, хутчэй проста, каб была на выпадак татальная хуйні. У Польшчы... Не, ну я-то акурат выступаю за зброю таксама не тое, каб праз самаабарону, блядь. Я хачу, каб у Польшчы было права датычнай зброі, літаральна вось як тое, якое забяспечвае амерыканскім грамадзянам другая папраўка ў Канстытуцыю, якая проста павінна забяспечваць свабоды польскага народу. І без зброі ніякіх свабодаў, блядь, не будзе. Так, колькі там не галасуй, блядь, за нізкія падаткі, за хатнюю адукацыю, супраць украінцаў, супраць сацыялкі. Колькі за гэтую хуйню не галасуй, рана ці позна проста прыйдзе мудак, які захоча усталяваць у тваёй краіне канцлягер. І проста каб усе хадзілі строем, вось як у Нямецчыне. Баяліся напісаць каментар пра эміграцыю, як не про эміграцыю, про мігрантаў. Калі ты будзеш баяцца пісаць каментар про мігрантаў якой-небудзь Вялікабрытаніі, ад гэтай хуйні выратуе толькі ўзброенае насельніцтва. Ну, у сэнсе прафілактыкі, не тое, каб узброенае насельніцтва яно можа сапраўды даць адпор рэгулярнаму войску, але гэта менавіта што прафілактычная такая мера. То бок калі дыктатар ужо з'явіўся, раздаваць зброю не тое, каб шмат сэнсу мае. Хаця, блядь, нават у гэтым выпадку, калі у насельніцтва будзе шмат зброі, проста шмат зброі на адзінку насельніцтва, гэта будзе вялікая засцярога перад тым, каб ваш дыктатар проста канчаткова звар'яцеў і пачаў проста вас хуярыць масава. Таму што ён заўсёды будзе трымаць у галаве, што ў яго, блядь, узброенае насельніцтва, якое можа разгарнуць штыкі. Тэкс.
У Польшчы насамрэч даволі ліберальныя законы, як для еўрапейскай краіны. У РБ дык увогуле ты ніхуя не купіш, апроч стрэльбы паляўнічай. Ну, для еўрапейскай краіны, зноў ж такі, ёсць Чэхія. Ёсць Чэхія. Там нашмат больш ліберальнае права, чым у Польшчы. Я ўжо не параўноўваю з Амерыкай. Але я выступаю за тое, каб у Польшчы літаральна была унесеная папраўка ў Канстытуцыю пра права на зброю. Тэкс. Бля, ебать ты панапісаў. Таму колькасць адзінак гэта хуйня. Ты на спартовы дазвол у Польшчы можаш літаральна купіць АР-15. Адзінае, што яна будзе толькі з адзіночным рэжымам стральбы. Дык а чаму ў колькасць адзінак гэта хуйня? Я разумею, што табе проста хочацца балавацца са зброяй. Але ключовым чыннікам для таго, каб абараняць свабоды грамадзянскія, з'яўляецца менавіта, што колькасць зброі на чалавека, груба кажучы. Або нас просто розныя аспекты цікавяць. Мне похуй, блядь, на сітуацыю з вайной, блядь, на просто эстэтыку зброі. Мне насраць, мяне цікавяць свабоды грамадзянскія. То бок самаабарона, сітуацыя вайсковая, гэта просто такія дадатковыя плюсы валодання грамадзянскай зброяй. Дарэчы, людзі, якія валодаюць зброяй, вось гэтай спартовай, паляўнічай у Польшчы, яны з'яўляюцца найбольш, блядь, підараскай і хуесоскай праслойкай выбарчай, таму што гэта людзі, якія галасуюць за найбольш рэстрыкцыйнае права, блядь, на зброю. Просто я не ведаю, як гэта працуе ў іхніх галовах, але я дзікі хейтер гэтых аматараў зброі, блядь, паляўніцтва і спорту. Яны просто не разумеюць, у чым заключаецца сэнс грамадзянскай зброі. Гэта рак. Так, па калібрах амаль няма абмежавання, калі зусім крупныя не браць. І тое, наколькі я чытаў, можна купіць на калекцыянерскі дазвол. Нахуя? Нахуя? Калі яе нельга з сабой насіць. І калі яе нельга выкарыстоўваць. Нахуя? Просто для прыгажосці, каб дома стаяла, каб можна было ў цір хадзіць, блядь, ёй, пастраляць. Некая гікаўская хуйня, шчыра кажучы. Я ніколі не разумеў. Ну, патэнцыйны імпакт ад стрэльбы двухствольнай ды штурмавой вінтоўкі зусім розны, я пра гэта. А якая розніца, калі яе нельга прымяняць? Якая розніца, блядь, калі нельга страляць з яе? Якая розніца, блядь, які калібр дазволены, калі ты не можаш проста выйсці на свой двор і пачаць хуярыць, блядь, ва ўсё, што рухаецца? Або ў свой там лес, не ведаю. У чым поінт? Дарэчы, паглядзелі відэа, давайте вернемся да нашых віцеблянаў. З усімі часткамі зверху данізу. Прыкметамі барока таксама з'яўляецца багатая колеравая палітра ад смарагдавага да бардо, хоць усё ж самым папулярным спалучэннем з'яўляецца белы з золатам. Ну а калі вы бачыце мноства круглых калон, строгую геаметрычнасць планіроўкі і сіметрыю, пры гэтым ніякіх завіткоў, узбітых вяршкоў, зморшчын і іншых архітэктурных празмернасцяў, то гэта класіцызм. Напрыклад, каб у прыпадку пачатку вайны з РБ можна было сабраць нейкую ДРГ умоўна. Окей, я просто паўтаруся, мне похуй на гэтую дзіч, блядь. Я па-першае, я не бачу асабліва нейкіх захадаў з боку палякаў, каб дазволіць беларусам такія фармаванні ўжо цяпер ствараць
А па-другое, як я ўжо і сказаў, грамадзянская зброя, яна патрэбная для таго, каб, блядь, свабоды былі грамадзянскія ў тваёй краіне. І ўсё. Гэта асноўная мэта, блядь. І не трэба дазваляць усялякім хуесосам гэты дыскурс змяшчаць выключна на пытанне вайны. Таму што гэта не тая прычына, па якой правыя дамагаюцца права на зброю. Гэта адна з прычын, але гэта не галоўная прычына. Я, калі што, блядь, выступаю за кантрактнае войска. А кантрактнае войска гэта, блядь, для людзей, якія падпісваюць кантракт, і іх спецыяльна навучаюць карыстацца зброяй. То бок гэта ў прынцыпе не пытанне дазволу грамадзянскай зброі, не пытанне лібералізацыі права на зброю. Гэта ўжо пытанне там фармавання канкрэтных адзінак у рамках польскага войска. Гэта ніяк не тычыцца лібералізацыі права на нашэнне зброі-то, блядь. Гэта нават не гэта вось нават пытанне тэрабароны, гэта не пытанне грамадзянскай зброі. Таму што калі ты уступаеш у тэрабарону, ты падпісваеш, блядь, кантракт. Груба кажучы. Цябе там будуць трэнаваць, ты з'яўляешся часткай польскага войска. А я кажу пра тое, каб проста звычайныя грамадзяне маглі валодаць зброяй. Маглі валодаць зброяй, маглі абараняцца з дапамогай гэтай зброі. Маглі, валодаючы гэтай зброяй, нерваваць свой цэнтральны ўрад, які 2 разы падумае перад тым, як уводзіць якую-небудзь хуйню, блядь. Падвышаць падаткі, абмяжоўваць свабоды, не ведаю, выдаваць грошы на ўсялякую хуету. 2 разы падумае такі ўрад, калі ў яго маецца у распараджэнні ўзброенае насельніцтва. А калі цябе хвалюе пытанне вайны, то чаму ты, блядь, не ў войску? Такое у мяне да цябе пытанне. Што вось гэта за крынжа, блядь, ёбаная? Ад звычайных цывілаў, якія пастаянна пиздяць пра вайну нейкую, маючы, ну окей, ты як замежнік без грамадзянства хутчэй за ўсё не маеш магчымасці менавіта да польскага войска далучыцца. Але ў цябе ёсць магчымасць далучыцца да украінскіх адзінак. У чым праблема, блядь, калі табе так хочацца ваяваць? Чаму ты яшчэ не на фронте? Там прымаюць усіх добраахвотнікаў. Наперад. Гэта не да таго, што я хачу, каб ты туды паехаў. Я не хачу, каб ты ехаў ва Ўкраіну. Просто спыніце вось гэты крынж, блядь, цывільны пра войска. Або я нешта не зразумеў з таго, што ты напісаў. Дык я ж зараз скажу ад імя беларусаў у сённяшняй сітуацыі. А так вядома, што ў вольнае базаванае правае Беларусі будзе два папраўка менавіта дзеля таго, што аб чым ты кажаш. Добра, мне трэба тут пазваніць, адыду. Беларусаў не бяруць у войска лол. Ты павінен быць грамадзянінам. Так, ну, польскае войска не бяруць. Але... Ну, з гэтай нагоды, дарэчы, на выпадак вайны Польшча там з Рашкай, з Беларусю, табе ніхто не дасць права, блядь, увайсці ў польскае войска. Нават калі дадуць, гэта будзе занадта позна. І гэта ўсё яшчэ не пытанне грамадзянскай зброі. Таму што калі ты робішся часткай войска, ты аўтаматычна, блядь, атрымліваеш права на зброю. Я не ведаю. Ну, хіба што ты маеш на ўвазе, што ты проста навучышся страляць. Окей. З гэтага пункту гледжання можна пагадзіцца з тым, што валодаць зброяй лепей, чым не валодаць зброяй. Ва ўсіх іншых аспектах гэта не мае сэнсу. А хто казаў, што мне хочацца ваяваць? Трэба быць прыгатаваным да ўсяго. Не, ну зноў ж такі, калі ты проста хочаш навучыцца страляць ва ўмовах сучаснага польскага права на зброю, я нічога супраць не маю. Просто ты казаў пра фармаванне нейкіх ДРГ, блядь. Я лічу гэта крынж. Маргінез, підеш у беларускі ДРГ? Не пойду.
Акрамя выдатнай камбінацыі класіцызму і барока, віцебская ратуша увабрала ў сябе лепшыя элементы дэкору гэтых архітэктурных напрамкаў. Але не выпадкова. Падчас чарговай рэканструкцыі змяніўся знешні выгляд. Дабудаваныя трэці паверх і цяжкі мінімалісцкі франтон кардынальна змянілі і парушылі першапачатковыя ідэальныя прапорцыі ратушы. Зніклі лёгкасць і грацыёзнасць. Порцік прыбудаваны да галоўнага ўваходу і паўцыркульныя вокны надалі ратушы масіўнасці, а агульны выгляд набыў рысы пагрозлівай праматы. Архітэктарам давялося выкручвацца. Другі паверх будынка упрыгожылі і 2 балконы з ажурнымі парэнчамі. Гэта ўсё было зроблена з адной толькі мэтай – згладзіць відавочную масіўнасць будынка і надаць ратушы большай лёгкасці, велічнасці і ўрачыстасці. Трэба ўлічваць месца, якое яна займае. Месца ў горадабудаўнічай сітуацыі. Вуліца на падыходзе да гэтага ўзвышша, дзе раней рынак быў, усё, яна замыкае гэту ось. І для замыкання вежа вельмі падыходзіла, але у кантраст да яе вось такое плоскасное вырашэнне гэтага фасада вельмі пасавала. У гады Другой сусветнай вайны на пляцоўцы перад ратушай знаходзілася шыбеніца, на якой былі пакараныя многія віцебскія партызаны і падпольшчыкі. У 1997 годзе, у год 400-годдзя ратушы, на галоўным фасадзе будынка быў усталяваны 2-метровы бронзавы герб Віцебска. Аднак у пачатку цяперашняга стагоддзя будынак ратушы ў апошні раз падвергнуўся рэстаўрацыі. Герб пры гэтым быў зняты з фасада, а пасля рамонту на месца не павярнуўся. Цяпер ён знаходзіцца ў фае. Жывы час суправаджаў ратушу на працягу ўсёй яе легендарнай гісторыі. І будзеш яна ззяць далей неверагодным помнікам нашага розуму і самадастатковасці. Ну, гэта занадта аптымістычна. І вось гэтае аўтро дабстэпнае, яно хутчэй пацвярджае мае словы. Про інтэлект гэта занадта моцна. Тэкс. Паглядзелі гэтае відэа. Бля, мы сёння павінны былі паспець яшчэ паглядзець відос з маўжа. Але, паходу, мы гэтым будзем займацца потым калісьці. Ну вось. А наш сённяшні стрым падыходзіць да канцу паступова. Вось, вяртаючыся яшчэ да тэмы з ДРГ вось гэтымі цудоўнымі на тэрыторыі Польшчы. Я лічу, што калі палякі не задумваюцца аб тым, каб лібералізаваць права на зброю, каб займацца уласнай прадукцыяй зброі, каб ствараць магчымасці для замежнікаў з Беларусі, з Украіны добраахвотна далучацца да войска ў той ці іншай форме, то яны не павінны спадзявацца на тое, што беларусы проста, калі пачнецца вайна, проста звычайныя цывілы пайдуць, блядь, праходзіць курс маладога байца і ісці ваяваць з русакамі. Гэта проста, я лічу, гэта неэтычна з боку польскага ўраду. То бок, калі ўрад сапраўды, калі палякі сапраўды спадзяюцца на тое, што беларусы і украінцы будуць бараніць Польшчу, ім трэба на гэта рабіць захады ўжо зараз. І не тое, што беларусы проста павінны сядзець і чакаць гэтых захадаў. З боку беларусаў такія захады былі неаднаразова. І ўсе гэтыя захады скончваліся нічым. Скончваліся расфармаваннем таго ж самага паспалітага рушання і іншых падобных ініцыятываў. Адзіная краіна, якая дазваляе фармаваць беларускія падроздзелы вайсковыя, гэта Украіна. А Польшча вось, дзеля справядлівасці не вельмі моцна задумваецца нават над сваёй абаронкай, на тое, каб уласнае войска зрабіць эфектыўнейшым, не кажучы ўжо аб тым, каб задзейнічаць неяк беларусаў, украінцаў. Ну, галоўным чынам беларусаў, таму што у украінцаў хаця б
ёсць магчымасць на сваёй тэрыторыі ствараць войска. А ў беларусаў ніхуя няма ніякіх магчымасцяў. Гэта я кажу не як чалавек, які пайшоў бы добраахвотнікам, таму што я б не пайшоў. Я лічу, што кожны чалавек павінен займацца сваёй справай. І я не вайсковы. Я добраахвотнікам вайсковым ніколі не пайду. Нават калі ў Польшчы пачнецца вайна. Гэта не азначае, што я буду эміграваць з Польшчы, ці што я не буду ніяк дапамагаць Польшчы. Хутчэй за ўсё буду па меры магчымасцяў. Але воеваць не пайду. Вось. Але разам з тым я просто заўважаю для вас, шаноўныя гледачы, што Польшча не стварыла пакуль што умоваў для таго, каб людзі, якія хочуць ваяваць за Польшчу, маглі падрыхтавацца хаця б да гэтай вайны. Таму што шмат гэтых людзей гэта людзі, якія ніколі аўтамату ў руках не трымалі. І калі Польшча просто хоча скарыстацца беларускім мясам, каб маладых хлопцаў набраць і кінуць іх на нуль непадрыхтаваных, я лічу, што гэта блядь, ініцыятыва, у якой не трэба браць удзел у такім разе. Але, вядома, гэта рашэнне, якое буду прымаць не я. Таму думайце самі сваёй галовушкай. Калі кожны будзе займацца сваёй справай, хто будзе займацца сваёй слевай? Йор мама. Текст. Ну слухайте, у нас стрим ідзе ўжо 3 гадзіны. Я думаю, трэба потихонечку скончваць. Текст. Ну што ж. Дзякуй, шаноўныя гледачы, хто з намі сёння быў. Дзякуй у першую чаргу донатарам за ваши донаты. Дзякуй усім, хто пісаў паведамленне ў чат. Дарэчы, хто яшчэ не паставіў падабайку, стаўце абавязкова. Дзяліцеся з 5 сваімі сябрамі па пляне каца. Абавязкова подписывайтеся на YouTube, на Twitch, на Kik, на Telegram канал, на Patreon, там ёсць як платныя, так і бясплатныя подписки. Подписывайтесь на Patreon на платку, каб потрапіць у наш Telegram-чат. Подписывайтесь на X, подписывайтесь на инсту мою. Ставьте мне там подобайки массово. На что яшчэ подписывайтесь? Долучайтесь до сервакоў у Дискорде. Мы там перыядычна проводим усялякія івенты гульнявыя. Так, я не сплю з сябрамі. Ну і дарма. Вось. Што яшчэ? Донатим. Вось. У вас ёсць магчымасць яшчэ заданаціць вось пад канец стрыму. Але калі вам не хочацца, то можете, канешне, гэта зрабіць і потым. Фінансавая падтрымка гэта неверагодна важна. Таму што мой канал, я нагадваю, не атрымлівае ніякай падтрымкі звонку. Гэта выключна маё хоббі, якое я профінансаваў, купіўшы сабе мікро за $40 і кампуктер, з якога я зараз стрымлю. І ўсё, і больш у мяне нічога няма. Я бедны беларус, дайце грошай, акупіце стрым. Вось. Добра.
Добра, будзем тады скончваць, я вам пастаўлю якую-небудзь кампазіцыю на завяршэнне. Чикс. Слезы Френа на стальной броне. Так, где оно? Вось. Вось, усё, давайте будем з вами развітвацца. Усім добра наш. Калі ўсё будзе добра, то 23-го, то бок у наступны чацвер, на стрыме у Базілевіча павінен з'явіцца я. Або ён у мяне. Я пакуль што не ведаю, як гэта будзе выглядаць, але пляны такія. Вось, сачыце за анонсамі на тэлеграм-канале. Вось, усё, давайте, усім да пабачэння. Пабачымся на наступным тыдні.